8 вечера на часах в Минске, Киеве и Москве. В эфире студия «Белсат». И о главных событиях этого дня в ближайшие 2 часа расскажем для вас мы. По-белорусски это сделает Виталь Бабин. Ну а па-расейску Міхаіл Прановіч. Вітаю, спадарства. Як заўсёды, традыцыйны кароткі анонс галоўных тэмаў сённяшняга выдання, калі ласка. Херсон – це Украина. ВСУ пошли в контрнаступление. Российские войска уже оставили свои позиции на первой линии фронта. ССО, что только можно, прорвали первую линию обороны. 76% беларусаў давяраюць Лукашэнку, нібыта. Хто малюе дыктатару чарговыя прыгожыя лічбы, як будуецца імперыя хлусні і страху ў 21 стагоддзі у цэнтры Еўропы? Министр без министерства. Британская разведка считает, что Путин отстранил Сергея Шойгу от управления армией. Вместе с министром обороны в немилости еще 30-40% всех российских генералов. Сейчас идет такая битва бульдогов под ковром, которая закончится, я думаю, что рядом отставок либо одной группы влияния, либо другой группы влияния. Беларускія студэнты зноў выходзяць на акцыі пратэсту, але ў польскім Уроцлаве. І прэтэнзіі цяпер не да Лукашэнкі, а да дэмакратычных сілаў. Чаго ж патрабуюць студэнты? Спытаем у іх саміх. Ну и в начале нашего выпуска по традиции мы связываемся с нашим корреспондентом из Украины. Сейчас он находится в Харькове. Это Денис Дудинский. Денис, добрый вечер. Пожалуйста, тебе слово. Расскажи о всех последних событиях из Украины. Добрый вечер. Последние события из Харькова. Российские войска по-прежнему регулярно и постоянно обстреливают Харьков и Харьковскую область. Только за последние сутки сигналы воздушной тревоги звучали непосредственно в Харькове 6 раз. Достаточно протяженные сигналы были, от 40 минут до часа. И вчера вечером российские войска обстреляли центр Харькова. 2 попадания. Одна ракета, предположительно это была ракета С-300, попала в трехэтажное здание. Оно полностью разрушено, восстановлению не подлежит. А вторая ракета попала буквально в нескольких метрах от здания областной военной администрации, которое находится на площади Свободы. Это то самое здание, которое обстреливалось уже с первых дней войны. В него уже насчитывается более 7-8 попаданий примерно. Почему российские войска с такой ожесточенностью и с такой точностью продолжают обстреливать именно это место? Никто на этот вопрос ответить не может. Есть некоторые предположения. Может быть, всего лишь это последствия такого достаточно хаотичного обстрела, случайное попадание. А может быть, таким образом российские войска, которые более 2 месяцев назад были отброшены от границ Харькова, пытаются мстить непокорному Харькову и ее жителям. Но вот что, во всяком случае, говорят официальные лица по этому поводу. Почему они еще раз ударили по этому зданию? Наверное, это ответ врага на то, что мы не сдаем ему город Харьков, а также на то, что мы удерживаем наши позиции в Харьковской области. Они снова пытаются таким образом атаковать символы органов государственного правления. Это здание было серьезно повреждено в результате первых ударов. Вообще напоминаю, что всего по этому району уже прилетело 7 ракет. Враг перешел к новой тактике. Он пробует наступать на всех направлениях, и там, где ему это удается, он еще более усиливает свои войска, для того, чтобы хоть как-то продвинуться. Однако на сегодняшний день на территории Харьковской области враг не добился никаких успехов, несет постоянные потери и отходит на ранее занятые позиции. Все, что они делают, это есть средства террора, чтобы мирные жители не могли нормально спать и... Тем более сегодня, 29 августа, в Украине мы отмечаем, ну, правильнее сказать, вшановуємо память погибших на войне с 2014 года в русско-украинской войне. И вот так нас наши противники предупреждают об этом. Сегодня... Сегодня утром российские войска вновь обстреляли Харьков. Прилеты пришлись на частный сектор Киевского района, практически центр города. Били кассетными снарядами из реактивных систем залпового огня «Ураган». Далее, как правильно сказал глава областной военной администрации, российские войска перешли к новой тактике и пытаются наступать сразу по всем направлениям, то есть с севера, северо-востока и юго-востока. Ну, опять-таки, не добиваются никаких существенных результатов. Обстреливают из танков, из ствольной артиллерии, из минометов. За прошедший день 15 населенных пунктов было обстреляно. И на Харьковском направлении российские войска постоянно ведут обстрелы по следующим направлениям: в районах Прудянки, Протопоповки, Пришиб, Чепель, Замуловка, Русские Тишки, Байрак, Петровка, Маспановой, Великие Проходы. Ну а основная линия напряжения на фронте — это по-прежнему линия Харьков, Чугуев, Изюм и Бахмут. То есть это та самая дорога, которая ведет от Харькова в Донецкую область, и контролируется, северная часть этой дороги контролируется украинскими войсками, а южная часть этой дороги контролируется, вернее, северная часть дороги контролируется украинскими войсками, а южная часть дороги контролируется русскими войсками. И, соответственно, кто возьмет под полный контроль эту дорожную артерию, соответственно, будет держать под прикрытием и весь фронт, поскольку именно по этой дороге перемещаются и тяжелое вооружение, и колонны солдат, ну и, конечно же, все необходимое тыловое обеспечение. Поэтому именно за этот участок фронта и ведутся самые ожесточенные бои в Харьковской области. Ну и опять-таки напомню, что уже неоднократно поднимался вопрос об обязательной эвакуации, которая, по идее, в скором времени должна затронуть и Харьковскую область наряду с Николаевской, Херсонской и Донецкой областями. Напомню, что такое обязательная эвакуация. Это ни в коем случае не принудительная эвакуация. Любой человек может от нее отказаться, достаточно будет подписать бумагу и поставить свою личную подпись, что, мол, отказываюсь и полностью далее несу ответственность за свою жизнь и за жизнь своих родных самостоятельно. Из Харьковской области, из некоторых только регионов, разумеется, речь не идет о всей Харьковской области, а только о некоторых регионах и только о некоторых населенных пунктах, предполагается во время обязательной эвакуации эвакуировать более 350 человек. Студия. Спасибо большое, Денис. Наш корреспондент Денис Дудинский был с нами на связи из Харькова. Он нам рассказал о самых последних новостях с украинского фронта. Ну а мы переходим к другим новостям, также из Украины, и которые, к сожалению, также непосредственно связаны с войной, которая сейчас идет. Несколько дней остается до начала учебного года. Для украинских школьников и учителей это новые реалии: бомбоубежища в здании школ и повсеместное онлайн-обучение. О том, готовы ли украинские школы к новому учебному году, расскажет наша коллега Алла Перумова. По всей Украине строят бомбоубежища в школах и ремонтируют тысячи зданий, которые повреждены в результате обстрелов российских войск. Почти 6 миллионов детей вернутся к обучению в сентябре, онлайн или очно. Светлана, которая вынужденно переехала из оккупированного Лисичанска в Ирпень, посетила школу, в которой теперь будет учиться ее сын. 25 лютого. 25 февраля, нет, 24 февраля мой сын учился в гимназии. Гимназии больше нет, разбомбили полностью. Вони можуть розбомбити щастя. По данным Министерства образования и науки Украины, с начала российского вторжения около 2300 учебных заведений подверглись обстрелам или бомбардировкам, а 289 были полностью разрушены. Треба, щоб дитина навчалася. Мне нужно, чтобы мой ребенок учился. Для наших детей очень важно продолжать учиться, а формат обучения для меня не имеет значения. Эта школа в Ирпени была обстреляна ракетами «Град» и артиллерийским снарядом «Нона», который не взорвался, рассказывает директор Иван Пташник. По его словам, теперь в школе есть бомбоубежище, в котором могут разместиться 300 детей. Однако вся численность учащихся около 2000 детей. Зараз вирішується питання. Мы сейчас определяемся с форматом обучения. Большинство детей постарше будут учиться дистанционно. На данный момент мы пытаемся очно обучать только начальные классы. Будет смешанная смена, а может, две или три. Основные занятия будут проходить очно для того количества детей, которое можно защитить в бомбоубежище. По данным опроса Государственной службы качества образования Украины, большинство учителей и родителей школьников проголосовали за онлайн-обучение. Если родители считают, что их дети должны учиться онлайн, они будут учиться онлайн. На данный момент мы можем предоставить возможности для этого. Каждая школа может дать надлежащее образование для всех классов и обязана обеспечить онлайн-обучение для тех детей, чьи родители остаются неуверенными в безопасности школ. Сейчас подтверждена готовность 41% школ с точки зрения возможности учителей обеспечить защиту детям. Если во время урока раздастся воздушная тревога, все должны переместиться в укрытие до отмены тревоги, заявили в Минобразования. Однако даже в школьных бомбоубежищах со временем появится скоростной интернет, чтобы была возможность продолжить занятия. Нічого, ми відновимо. Зробимо ще краще. Алла Перумова, Белсат. Сёння зранку Украіна пачала контрнаступ на Херсоншчыне. Збройныя сілы Украіны прарвалі першую лінію абароны расійскай арміі пад Херсонам. 109 полк самаабвешчанай так званай ДНР адышоў са сваіх пазіцыяў. А расійскія дэсантнікі, якія былі іхняй падтрымкаю, збеглі з полю бою. Аб гэтым паведаміла аператыўная групоўка «Кахоўка». У інтэрнэт выкладзены ролік з удзелам расійскага вайскоўца. Ён наракае на то, што ўкраінскія абаронцы б'юць ворага бязлітасна. Хуя всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуя с танков, авиации, артиллерии. 29 августа. Пра гэта не толькі паразмаўляем з вайсковым экспертам Алегам Жданавым з Украіны. Спадар Алег, добрый вечар. Добрый вечер. Уласна, усе чакалі гэтага контрнаступу на поўдні Украіны, і вось нарэшце, можна сказаць, дачакаліся. Што на дадзены момант вядома, што можна распавесці? Ну, мы знаем, что ну, это контрнаступление пока я бы не называл так громко, потому что мы ждем официальное подтверждение от Генерального штаба Вооруженных сил Украины. Да, у нас есть, что мы перешли в контрнаступление на отдельных направлениях на правом берегу реки Днепр. Это да. И на данный момент официального пока подтверждения от Генштаба нету. Есть информация о том, что вот в одном месте оборона прорвана, и в одном месте Великополье тоже наши войска ведут успешное наступление. Поэтому пока очень мало информации, которая поступала. Ну, я бы масштабным наступлением до информации Генштаба не назвал. Но опять же, если говорить о новостях вот на Херсонщине, говорится о том, что российским войскам и, ну, войскам так называемых ДНР им пришлось отступать, но при этом также говорится, что их судьба неизвестна, потому что они отрезаны от Крыма из-за того, что там подорваны мосты. А что их дальше ждет? То есть куда они могут убежать? Смотрите, ну, как бы судьба этой группировки, в принципе, была предрешена после того, как мы начали огневой контроль над мостами через речку Днепр. И сразу стало понятно, что они в огневом мешке и что у них есть несколько вариантов. Первое – это переправиться либо в пешем порядке по мостам еще можно пройти, вплавь через Днепр можно уйти оттуда, либо умирать или сдаваться в плен под натиском вооруженных сил Украины. Вот все варианты, которые есть на сегодняшний день у той группы. Кстати, там на правом берегу собрана самая многочисленная, там порядка 25 тысяч военнослужащих российской армии. Это самая многочисленная и самая боеспособная на сегодняшний день группировка. Например, там все воздушно-десантные войска, которые были в Украине, они собраны там, на правом берегу. Разам з тым, вось паведамляецца, што так званы наступальны патэнцыял Расіі зніжаецца, а украінскіх збройных сілаў павялічваецца. Як бы вы спрагназавалі, колькі можна вось пачакаць цягам тыдня, двух, калі мы пабачым, ну вось і пасля пацверджання Генеральнага штаба Украіны, у тым ліку гэтых контрнаступальных аперацый? Ну, я думаю, что Генеральный штаб через несколько дней, когда будут понятны места вклинения в оборону противника и когда будут понятны темпы наступления, вот тогда Генеральный штаб даст более-менее полную оценку событиям, происходящим на фронте. До этого мы будем с вами это самое, созерцать ну, довольно скудную и сжатую справку от Генерального штаба о ситуации на фронтах. Ну вот ситуация на Запорожской АЭС, тем не менее, остается тревожной, несмотря на вот это контрнаступление, которое еще не подтверждено, но, тем не менее, украинские СМИ уже активно называют это тем самым контрнаступлением, которого так ждали граждане Украины. Но вот в контексте вот этого контрнаступления, как вы думаете, как изменится эта ситуация, не усугубится ли она? Ну, я думаю, что ситуация может усугубиться. Дело в том, что, ну, она, в принципе, не столько может быть, как бы, вот это наступательные, контрнаступательные действия наших войск, они могут только усугубить ситуацию в том плане, что делегация МАГАТЭ выехала сегодня утром в направлении Запорожской атомной станции. Но вчера выступил пресс-секретарь Путина Песков и сказал, что есть большие проблемы с обеспечением безопасности на станции для делегации МАГАТЭ. Ну, очень, конечно, было удивительно это слышать. Россия контролирует станцию и не может обеспечить безопасность сотрудников МАГАТЭ. То есть я хочу сказать, что российская сторона, на мой взгляд, делает все, чтобы этот визит не состоялся. Я буду надеяться, что они все-таки доедут до станции, что они попадут туда, и даже контрнаступательные действия наших вооруженных сил не станут препятствием для допуска, потому что это, в принципе, безопасность всего европейского континента. Шутить с такими вещами, как атомная энергетика, ну, это очень опасно. Спадар Алег, а што, на ваш погляд, расійскія акупанты пакажуць гэтай дэлегацыі МАГАТЭ? Ну, смотрите, делегация МАГАТЭ — это же не разведывательная миссия военная, это специалисты, которые должны оценить техническое состояние станции. Им надо осмотреть там реакторы, допустим, им надо осмотреть генераторные цеха, им надо осмотреть коммуникации и прочие вещи, на это само состояние станции. Поэтому, ну, я думаю, что они что-то покажут, что-то не покажут. Ну, например, допустим, следы разрывов снаряда вряд ли они покажут, потому что даже непосвященный человек может легко определить направление, откуда прилетел снаряд. Это, ну, у нас уже опыт, у нас каждый житель это умеет уже определять. Настолько в Украине этот опыт развит, к величайшему сожалению. Вот. Поэтому я думаю, что они будут показывать аппаратные залы, будут показывать генераторные цеха, выведут на момент осмотра технику и личный состав, чтобы они там не светились. Но зато там очень интересный спектакль они приготовили. Они переоденут своих сотрудников, российских граждан, переоденут в форму сотрудников атомной станции, которые будут на каждом шагу или в каждом помещении говорить сотрудникам МАГАТЭ, что какая радость, что российские войска их освободили от украинского гнета. Ну и опять же, в контексте контрнаступления, которое мы сегодня наблюдаем, вот США увеличивают объемы вооружения, которые отправляют в Украину. Олаф Шольц также заявил, что отправит в Украину вооружение. Скажите, те объемы обещанного вооружения Украине, достаточно ли их для того, чтобы вести вот полноценное контрнаступление? Смотрите, к величайшему сожалению, мы с вами не можем этого оценить, потому что на четвертом Рамштайне было принято решение не опубликовывать объемы поставок вооружений. Мы с вами знаем итоги третьего Рамштайна, вот, по вооружениям. А вот что на четвертом решили, сколько давать и сколько не и сколько пришло на сегодняшний день, Ну, мы можем оценить из того, что пришло и попало в прессу, да. А как Ну, вы скажу думаете, так, это не как вы думаете, с чем связано вот это решение не публиковать данные о том, сколько решено отправить вооружений в Украину? Я думаю, что это связано с тем, что объемы поставок будут значительно увеличены относительно вот третьего Рамштайма. И поэтому решили не шокировать Российскую Федерацию, поберечь их нервы. Вот, и решили особо не для, и как бы для безопасности самих поставок решили это дело не оглашать. Я думаю, что объемы увеличены, но на сегодняшний день очень трудно оценить, достаточно их или недостаточно для того, чтобы проводить контрнаступление. Судя по тому, что наш генеральный штаб вот начал такую пробу пера, я бы сказал, на южном направлении, видимо, на этом оперативном направлении сил и средств вполне достаточно. Спадар Алег, вы ў інтэрв'ю украінскім тэлеканалам заявлялі, што вайна можа зацягнуцца да вясны наступнага года, і гэта наўпрост звязана з колькасцю гэтых паставак заходняга ўзбраення. На ваш погляд, як можа дынамічней развівацца сітуацыя ў сувязі з гэтымі пастаўкамі? Ці гэтыя вашыя прагнозы могуць нейкім чынам пасунуцца, ці ўсё ж такі гэта больш рэальны вось такі рэальны тэрмін? Вы знаете, я думаю, что, наверное, более-менее реальный срок. Почему? Потому что основная масса поставок вооружений, она должна начаться с вступлением в силу ленд-лиза. А ленд-лиз мы ожидаем не ранее 1 октября текущего года. Плюс, судя по тому, что в американской прессе появились сообщения о том, что будет доставляться морским транспортом, это положительный момент имеет то, что говорит об объеме поставок. То есть пароходами везти намного будет больше вооружения, чем возят сегодня самолетами. С одной стороны. А с другой стороны, вы же понимаете, что пароход идет намного быстрее, медленнее, чем самолет. Это будет по срокам намного дольше. Поэтому я думаю, что начало весны следующего года, окончание вооруженного конфликта, это более-менее приемлемый срок при условии начала ленд-лиза с 1 октября. Спадар Алег, не можам не запытацца пра інфармацыю аб адхіленні міністра абароны Сяргея Шайгу у кіраванні расійскімі войскамі у вайне в Украіне. На ваш погляд, што гэта значыць для Расіі, што гэта значыць для Украіны, ці ўвогуле гэта нічога не значыць? Ці гэта можа быць увогуле нейкія чуткі? Ну, нет оснований не верить британской разведке. Раз они сказали, значит, у них есть для этого основания. Это первый момент. Значит, действительно, Шойгу отстранен. Шойгу никогда не принимал участие в управлении войсками. Он только мог на параде там выполнить какую-то роль и мог, обратите внимание, что даже в начале массового вторжения российских войск на всех совещаниях в бункере у Путина присутствовал начальник генерального штаба. То есть человек, который реально воспринимал команды и реально претворял их в жизнь. Это был генерал армии Герасимов. Где он сейчас, непонятно. Поэтому Шойгу, он вообще не военный человек, он занимал эту должность чисто по политическим мотивам, потому что он был большим другом Путина. Он, кстати, был единственным политиком, который был максимально приближен к Путину. Они на Валдай там вместе ездили, там, они в шаманских каких-то обрядах участвовали вместе. Ну, вот, но если это правда, то, о чем говорят инсайдерские каналы в России. Но, во всяком случае, он был очень доверенным человеком Путина. И если Путин его убирает, как бы это ни было сформулировано, это говорит о том, что карточный домик путинской власти начал рассыпаться. Ну вот, и снова слышны от Украины такие заявления, что членство в НАТО для Украины — это уже не такое важное событие. Вот на этот раз это заявила вице-премьер по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина. Скажите, на ваш взгляд, с чем связано такое заявление и на самом деле, насколько нужно при условии победы Украины в этой войне, насколько нужно дальше будет Украине членство в Атлантическом альянсе? Ну, я вообще сторонник такой концепции, что альянс нам не нужен. Нам нужен региональный союз с нашими соседями, с которыми мы найдем общий язык, и мы заключим союзный договор. Союзный. Это кардинально разные вещи. За союзника надо воевать, союзнику надо помогать всем, включая предоставлением собственных войск. И я думаю, что будущее за новым региональным союзом. А НАТО сегодня как структура, они, кстати, даже в войне нам стараются не помогать, потому что они дистанцируются от этой войны, чтобы она не переросла в характер мировой. И видите, тут политика превалирует над военной составляющей. И НАТО на сегодняшний день — это больше политический союз, чем военный. Поэтому я думаю, что и перспектива членства в НАТО для нас на сегодняшний день, она не настолько реальная, как, допустим, создание регионального союза. Кто-то же должен, представьте, если бы мы сегодня были членами НАТО, этой войны, ну, правда, этой войны могло бы и не быть, с одной стороны. А с другой стороны, если бы Россия все-таки напала на Украину или одну из бывших республик Советского Союза, которые Путин считает исконно русской российской территорией, то тогда бы это была мировая война. Чем бы она закончилась, было бы вообще очень трудно предугадать. Спасибо большое, Олег. Военный эксперт Олег Жданов был с нами на связи. Ну а мы продолжаем. Премьер-министр Швеции Магдалена Андерсон провела переговоры с министром иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой. По их итогам было объявлено, что Швеция выделит Украине 1 миллиард крон. Помощи как военной, так и гражданской. Гражданская часть пакета будет включать закупки украинской пшеницы. Это поможет поднять экономику страны. Мое правительство выступит с новыми пакетами поддержки для Украины на сумму 1 миллиард шведских крон. Это примерно 100 миллионов долларов США. Первая часть представляет собой новый пакет военной поддержки в размере 500 миллионов шведских крон. Решение будет принято в ближайшее время. Вторая часть будет направлена на поддержку украинской экономики, ее устойчивости и восстановления. Это еще 500 миллионов шведских крон. Лучшее, что Швеция может сделать в области обороны в ближайшие недели, это предоставить Украине свои знаменитые самоходные гаубицы «Лучник», зенитные ракеты РБС-17, больше снарядов для наших артиллерийских систем. Потому что лучший способ сохранить человеческие жизни и спасти от разрушения больше украинских населенных пунктов — это обеспечить Украину большим количеством оружия, чтобы мы смогли отразить российскую агрессию. И к новостям из России. В Москве задержали сооснователя сообщества «Диссернет» и журналиста «Новой газеты» Андрея Заякина. Это случилось накануне, но известно стало только сегодня. У журналиста прошли обыски дома, его обвиняют в финансировании экстремистской деятельности. Якобы Заякин пожертвовал в запрещенный в России фонд борьбы с коррупцией Алексея Навального 1000 рублей. Заякину назначили меру пресечения в виде запрета определенных действий. По этой статье ему может грозить до 8 лет лишения свободы. Диссернет, который основал Заякин, занимается поиском фальсификаций в научных работах и диссертациях ученых, политиков и общественных деятелей. Также сегодня задержали политика Леонида Гозмана. Его обвиняют по административной статье об отождествлении СССР и нацистской Германии. Из-за поста, в котором Гозман написал, что Гитлер зло, но Сталин еще хуже. Статья Гозмана подразумевает штраф или арест на 15 суток. О других новостях из России в нашем ежедневном обзоре. ФСБ назвала еще одного подозреваемого в убийстве Дарьи Дугиной. Силовики утверждают, что это гражданин Украины Богдан Цыганенко. По версии спецслужб, он приехал в Россию через Эстонию в конце июля и уехал из страны за день до взрыва автомобиля Дугиной. ФСБ заявляет, что мужчина помог первой подозреваемой Наталье Вовк с поддельными документами и собрал в гараже бомбу. В качестве доказательства ФСБ также публиковала видео с камер наружного наблюдения. Бывшего журналиста-коммерсанта Ивана Сафронова обвиняют в госизмене из-за сведений из открытых источников. Об этом рассказало издание «Проект». В распоряжении журналистов оказалось обвинительное заключение. Из документа также следует, что обвинение построено на показаниях полутора десятков свидетелей, не имевших доступа к гостайне. При этом обвинение утверждает, что Сафронов собирал информацию, которая, цитата, «соответствовала первоочередным устремлениям разведок США, НАТО и Чешской Республики», и что якобы журналист добыл ее путем выведывания и под прикрытием журналистской деятельности. Суд отказался приобщить расследование проекта к материалам дела Сафронова. В начале сентября журналисту должны вынести приговор. Ему грозит до 25 лет колонии. Суд в Екатеринбурге вынес приговор охраннику Ельцин-центра. В декабре прошлого года он пририсовал шариковой ручкой глаза на картине ученицы Казимира Малевича. Она принадлежит Третьяковской галерее. Картину удалось восстановить, а стоимость реставрации покрыла страховка. Однако Третьяковка не пошла на примирение. В итоге суд приговорил Александра Васильева к 180 часам обязательных работ и к принудительному лечению у психиатра. Ранее журналисты писали, что Васильев – пенсионер, ветеран Первой Чеченской войны, инвалид третьей группы. После инцидента с картиной психиатры подтвердили, что у мужчины есть расстройство, и он не мог в полной мере осознать опасность своих действий. Владимир Путин учредил новую госнаграду – медаль за развитие Сибири и Дальнего Востока. Она будет вручаться за заслуги в развитии Сибири и Дальнего Востока, в сферах экономики, госстроительства, промышленности, здравоохранения, сельского хозяйства и так далее. Награду смогут получить и иностранцы за особые заслуги в развитии регионов. На официальном портале правовой информации также показали, как будут выглядеть эти медали. Почти 40% россиян не откладывают деньги и тратят их только на текущие нужды. Такие данные приводит Государственный всероссийский центр изучения общественного мнения. Результаты исследования гораздо ниже, чем были 10 лет назад. Тогда граждан без свободных денег было более половины от числа опрошенных. Согласно опросу, стратегия «не откладывать ничего» связана с низким уровнем жизни и присуща людям трудоспособного возраста из средних и малых городов и сел. Другая категория опрошенных, их около 44%, откладывает деньги после всех необходимых трат. За 10 лет, как отмечают социологи, таких людей стало на 12% больше. Ну а мы цяпер да беларускай тэматыцы. Беларуская моладзь і беларускія студэнты зноўку пратэстуюць, што праўда, не ў Менску, дзе гэта рабіць вельмі небяспечна, а ў польскім Уроцлаве. Аб'яднанне «Студэнцкая прысутнасць» ужо скіравала ў 20 суб'ектаў дэмакратычных сілаў свае патрабаванні. Яны сфармаваныя былі, апублікаваныя на афіцыйнай старонкі. Чаго ж яны дамагаюцца, зараз ужо даведаемся. З намі на сувязі Уладзь Антоненка, уласна, з аб'яднання «Студэнцкая прысутнасць». Уладзь, добрый вечар. Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Перш за ўсё хацелі бы расказаць крышачку аб увогуле студэнцкай прысутнасці, што ўвогуле за гэта за ініцыятыва, Давайте. скуль яна з'явілася. Ну, перш за ўсё, як бы вялікая колькасць студэнтаў беларускіх знаходзіцца ва Ўроцлаве, і патрабавання ў нейкіх з'яднаннях, якія маюць мэту інтэграваць крышачку студэнтаў не толькі выключна ў польская супольнасць, а яшчэ і ў беларускую, яна з'яўлялася вельмі даўно, і дзесьці прыкладна год таму мы вырашылі стварыць такое нефармальнае кола пад назвай «Беларуская студэнцкая суполка Ўроцлава». Тады у нас ідэі былі больш такія, каб ствараць нейкія тэматычныя сустрэчы, вандраваць разам, напрыклад, глядзець кіно, шпацыраваць па горадзе, папросту знаёміцца. Но пачынаючы ад пэўнага моманту да нас далучылась вялікая колькасць новых чальцоў, якія прынеслі нейкія новыя ідэі, што ўзмацніла як бы нашу мэту, якая з'явілася. І кожны з іх маюць як і палітычныя, так і грамадскія свае меркавання. І тады як бы у гэтаму Але цяпер, Уладзь, вашыя мэты не проста прагуляцца і пазнаёміцца, вы вылучаеце палітычныя патрабаванні і пікетуеце ўжо, ну, хіба што 7 ці 8 дзён, наколькі я разумею, у Вроцлаве, каб прыцягнуць увагу. Распавядзіце, чаго вы патрабуеце і ад каго? Так, сёння быў наш восьмі дзень пратэстаў, таму што мы разумеем, што моладзь, яна адказная за будучыню нашай краіны. Мы ўсе хацім, каб наша радзіма была вольнай, незалежнай, каб там правяліся новыя дэмакратычныя выбары. І мы разумеем, што без яднання гэтага у ніякі спосаб не можа быць. Наше галоўнае патрабаванне — гэта стварэнне агульнай палітычнай платформы, на якій кожны будзе мець магчымасць выказаць сваё меркаванне. Гэта стварэнне мемарандума о каштоўнасцях і мэтах дэмакратычных сілаў. І гэта справаздачы, пачынаючы ад траўня 2020 года, ад усіх дэмакратычных сілаў. Гэта наше галоўнае патрабаванне. Влад, ну вот ваше первое требование — это ставить интересы белорусов превыше всего, к демократическим силам требования. Скажите, а на ваш взгляд, чьи интересы сегодня демократические силы ставят превыше интересов белорусов? Маё меркаванне такое, што на дадзены момант дэмакратычныя сілы ставяць сябе вышэй за беларусаў. Калі дэмакратычныя сілы не могуць аб'яднацца ў нейкі спосаб, Каб рабіць агульную справу разам, я лічу, што ўсё ж такі яны вышэй як бы ставіць сябе, ніж беларусаў. Але ці вы упэўненыя ў тым, што вашы патрабаванні будуць пачутыя і што, да прыкладу, ну, беларускія дэмакратычныя сілы, якія зараз знаходзяцца за мяжой, змогуць аб'яднацца? Бо на прыкладзе той жа канферэнцыі «Новая Беларусь» у Вільні мы бачылі, што не ўсе гатовыя да такого аб'яднання. Мы разумеем, што хутчэй за ўсё мы вельмі ідэалізавалі як бы наш пратэст і гэта яднанне як бы, але мы стараемся зрабіць як мага больш для того, каб яны аб'ядналіся, і мы верым у гэта і будзем пратэставаць да гэтага моманту, пакуль яны не выполнят наши патрабаванні. Но вот на той же конференции было объявлено о создании вот этого единого переходного кабинета под управлением Светланы Тихановской. Скажите, а каких сил, на ваш взгляд, там не хватает? Неужели это недостаточное объединение? Ну, на маё асабістае меркаванне, я лічу, што усе прысутныя на дадзены момант у пераходным кабінеце асобы, яны і так як бы паміж сабой павязаны, то бок не хапаюць крышачку іншых меркаванняў, бо нават калі там з'явіцца нейкія спрэчкі і хтосьці не будзе пагаджацца з адзінай мэтай, у гэтым можа нарадзіцца нейкая новая прапанова, новая ідэя, і ўвогуле ў гэтым можа нарадзіцца як бы існасць. Но кого конкретно там не хватает, на ваш взгляд? Вот какие конкретные силы, как вам кажется, остались за скобками? Ну, на дадзены момант мы лічым, што, напрыклад, спадара Зянона Станіславовича і яго адсутнасць у дэмакратычных сілах пры яго вялікім вопыце, гэта мы бы хацелі, каб ён таксама быў на гэтай платформе. Мы думаем, што спадар Валерый Цапкала таксама мог бы далучыцца да нашай ініцыятывы. Але спадар Валера хіба сам не хоча вялікая колькасць. Уладзь, а вам хацелася б далучыцца да гэтага пераходнага кабінету, ці вам прапаноўвалі? Таму што, ну, Святлана Ціхановская прынамсі заяўляла пра тое, што гатовая вітаць усіх беларусаў, каб працаваць разам. Ну, на дадзены момант мы не складывалі аніводнай заяўкі да гэтага пераходнага кабінету. Пакуль што у нас не было такой ідэі далучыцца да гэтага, але і так мы разумеем, што моладзь павінная быць у гэтым пераходным кабінеце, бо ізноў ж я паўтараю, што яна адказная за лёс і будучыню нашай краіны. Хорошо, но если у вас есть такое желание, допустим, войти в этот переходный кабинет, что вы бы предложили, находясь в нем, и что вы готовы делать вот для общего будущего всех белорусов? Ну, ізноў ж мы можам запрапанаваць як бы стварэнне больш агульнай платформы, ніж пераходны кабінет, дзе ёсць як бы асобы, якія былі нейкім спосабам абраныя. То бок знайсці гэта дадатковае меркаванне, мабыць, іншыя светапогляды, палітычныя погляды асобаў з як бы іншых колаў, ніж офіс Святланы Ціхановскай, каардынацыйная рада. Уладзь, таксама вось адно з патрабаванняў — апублікаваць фінансавыя справаздачы, пачынаючы ад траўня 2020 года. Звыкла усе фінансавыя плыні, аперацыі з грашыма унутры апазіцыі вызываюць заўсёды чуткі, нейкія домыслы, нейкія сваркі. Ці гэта б, наадварот, яшчэ больш не раз'яднала дэмакратычны рух, як вы лічыце? Паслухайце, ну, справаздача — гэта на наше меркаванне таксама вельмі важная рэч. Я шчыра скажу, што мне не важна, якую выплату, напрыклад, дастаюць хтосьці з дэмакратычных сілаў. Мне больш важна як бы ідэя празрыстасці ўсяго гэтага. То бок калі будзе-які беларус можа зайсці і пераверыць гэтую справаздачу і паглядзець, калі ў нас ёсць агульная мэта вызвалення Беларусі, новыя дэмакратычныя выбары, і ўсе як бы імкнуцца да гэта, я лічу, што кожны беларус павінен мець магчымасць знайсці, куды ідуць грошы на дадзены момант. Уладзь, яшчэ хацеў запытацца: вы пікетуеце ўжо 8 дзён, дзе гэта адбываецца ў Уроцлаве пераважна, як рэагуюць мясцовыя жыхары, увогуле як рэагуе вось публіка на гэтыя пікеты, на ваша патрабаванні, ці заўважаюць, ці размаўляюць з вамі? Ну, мы як студэнты пратэстуем каля Уроцлаўскага універсітэту. Так, заўважаюць, падыходзяць і нават і беларусы. Яны пытаюцца, якія наши патрабаванні, мы ім распавядаем, некаторыя з іх далучаюцца да нас, падыходзяць таксама і палякі, бо большасць нашых баннераў, яны напісаны на беларускай мове. Мы спадзяемся, што неўзабаве мы таксама будзем пісаць і па-ангельску, і па-польску, каб кожны, хто праходзіць міма, мог разумець, як бы, аб чым наш пратэст. Пытаюцца, мы стараемся ім вытлумачыць, аб чым, большасць з іх падтрымліваць нас. Ну, як бы, ўсё. Што ж, вельмі спадзяемся, што яшчэ больш у вашай шэрагі будуць такіх людзей, якія падтрымліваюць вашы ідэі. Ну і, канешне, самыя дэмакратычныя рухі заўважуць вас і прапануюць вам супрацу. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Спадарства, нагадаю, што з намі на сувязі быў Уладзь Антоненко, ініцыятыва «Студэнцкая прысутнасць». Ну а мы ідзем далей. Беларусы Масквы падпісалі паштоўкі і павіншавалі з народзінамі беларускіх палітвязняў. Гісторыю кожнага палітзняволенага, а таксама адрас для лістоў і паштовак падтрымкі глядзіце на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна», а таксама на сайтах «Палітзэк» і «Дысідэнт Бай». І ў працяг тэмы палітзняволеных: Дзмітрый Галко, прадпрымальнік, бронзавы прызёр чэмпіянату Беларусі па бодыбілдынгу. У кастрычніку 20 ён быў затрыманы сілавікамі. Пры гэтым Дзмітрыя моцна збівалі. 2 дні ён заставаўся ў шпіталю з чэрапна-мазгавой траўмай і шматлікімі пабоямі. Мужчыну абвінавацілі ў выніку ў тым, што ён ударыў у відэакамеру супрацоўніка міліцыі, які здымаў на відэа дзяцей на дваравым канцэрце. Таксама Дзмітрый нібыта абмяжоўваў свабоду міліцыянта, пагражаў таму і спрабаваў пабіць. Чалавек у чорнай мантыі Сяргей Шаціла вынес Дзмітрыю Галко прысуд 3 гады зняволення ў калоніі і 1000 рублёў кампенсацыя маральных стратаў так званаму пацярпеламу. Згадаем Дзмітрыя ў нашай традыцыйнай рубрыцы «Жыве». Ну и теперь переходим к обзору новостей. Федеральная служба безопасности России утверждает, что установила соучастника убийства российской пропагандистки Дарьи Дугиной. По версии спецслужбы, это член украинской диверсионно-террористической группы Богдан Цыганенко. Он якобы прибыл в Россию 30 июля и покинул страну за день до убийства Дугиной. В ФСБ заявляют, что именно он обеспечил поддельными документами Наталью Вовк, которую называют исполнительницей убийства, а также помог ей собрать бомбу. Также в ФСБ утверждают, что убийство организовали украинские спецслужбы. В Киеве причастность к случившемуся отрицают. Чарговы удар па тэрыторыі Украіны нанеслі расейцы звышгукавымі ракетаносцамі бамбардавальнікамі Ту-22М з паветранай прасторы Беларусі напярэдадні ўвечары. Паводле інфармацыі праекту «Беларускі гаюн», за 10 хвілін было выпушчана як меней 5 ракетаў. Запускі зафіксаваныя над Акцябрскім і Петрыкаўскім раёнамі Гомельскай вобласці. Чуваць было таксама ў Тураве і Мазыры. Ракеты трапілі ў вайсковы аб'ект ва ўкраінскім горадзе Сарны на Ровеншчыне. Ударная хваля пашкодзіла каля 30 жылых будынкаў і шпіталь. Делегация Международного агентства по атомной энергии уже выехала на Запорожскую АЭС. Миссия прибудет на станцию 31 августа. Об этом сообщил генеральный директор МАГАТЭ Рафаэль Гросси. Кроме него в составе делегации 13 экспертов. На сайте МАГАТЭ сообщается, что миссия оценит системы безопасности, условия работы персонала и физический ущерб, нанесенный объектам станции. Российские войска захватили Запорожскую АЭС в самом начале войны и используют в качестве шантажа. Как сообщает ТАСС, группа инспекторов МАГАТЭ пробудет на станции до 3 сентября. Амаль палова беларусаў не маюць грашовых запасаў больш, чым на месяц. Такі вынік паказала апытанне кампаніі «Сацыю». Эксперты тэлеграм-каналу «Нашы грошы» тлумачаць: запасаў беларусы не маюць праз асаблівасці рынку працы. У большасці праца нізка аплочваецца, але яе баяцца згубіць. Эканоміка краіны малаэфектыўная, не здольная забяспечыць прыстойных заробкаў, а без грашовай падушкі бяспекі немагчыма выжыць у выпадку пагаршэння эканамічнай сітуацыі. У Расіі запасаў не маюць дзве траціны сем'яў, у Польшы чвэрць апытаных. Канцлер Германии Олаф Шольц предложил расширить Евросоюз, чтобы в итоге принять в него Украину, Молдову и Грузию. При этом он отметил, что постепенный переход к голосованию по принципу большинства является ступенькой к расширению блока. Выступая перед студентами Карлова университета в Праге, канцлер Шольц заявил, что влияние объединенной Европы следует использовать гораздо эффективнее. Германия, по словам Олафа Шольца, будет поддерживать защитников Украины, цитирую, «сколько нужно» и отправит в Киев оружие в ближайшие недели. Нямеччына і Данія знайшлі альтэрнатыву расійскаму газу. Яны дамовіліся пабудаваць у Балтыйскім моры ветраэнергетычны хаб. Энергетычны востраў Борнгольм будзе звязваць некалькі ветраных паркаў і размяркоўваць энергію паміж дзвюма краінамі. Праект будзе генераваць больш за 3 гігаваты і зможа забяспечыць больш за 4 мільёны хатніх гаспадарак. Толькі вось чакаецца, што энергетычны востраў пачне дзеяць у 2030 годзе. З цягам часу да праекту змогуць далучыцца і іншыя краіны Балтыі. Ну а президент Федерального сетевого агентства Германии Клаус Мюллер заявил, что в стране ожидают больших поставок российского газа. Он утверждает, что страна нуждается в иностранных поставках, ведь без них, цитата, «ничего не работает». Давайте послушаем развернутый комментарий главы сетевого агентства. Aber die Gasspeicher sind ein Puffer, den wir haben. Газохранилище – это буфер, который у нас есть. Это выравнивает ситуацию. Без голландского, бельгийского, норвежского и вскоре французского газа через немецкие терминалы сжиженного природного газа ничего не получится. Позиция Федерального сетевого агентства Германии остается неизменной. Мы по-прежнему ожидаем больше российского газа. Как вы знаете, президент России объявил техническое обслуживание на 31 августа. Мы увидим, каковы будут последствия этого обслуживания. Сейчас никто не может сказать, но это поможет надежности поставок в Германию, если после этого будет поступать хотя бы 20% российского газа. При уровне хранения газа более 80%, а точнее 82,7%, мы добиваемся прогресса быстрее, чем планировали правительство Германии и Федерального сетевого агентства. Это хорошая новость, потому что каждый кубический метр газа, хранящегося в Германии, вносит свой вклад в надежность снабжения страны. У Федерального сетевого агентства Германии нет мандата на решение вопросов социальной справедливости. Это политическое решение. Мы сосредоточимся на обеспечении надежности поставок, и здесь же мы увидим успех хранилищ. В то же время мы даем понять, что хранящийся газ будет возвращен на рынок. Это наш вклад в обеспечение надежности поставок. Газавую тэму абмяркуем з нашым наступным госцем. Уладзімір Амельчанка, Цэнтра Разумкова, ўжо зараз з намі на сувязі. Спадар Владимир, вітаем, добрый вечер. Добрый вечер. Послушайте, вот мы сегодня уже сообщали про создание так называемого острова, да, вот инициатива Германии и Дании. И вот тут же сегодня появилось заявление главы Европейской комиссии Урсулы фон дер Ляйен о том, что Европа готова выделить вот 300 миллиардов евро в инвестиции в зеленую экономику ради отказа от российских энергоресурсов. Я так понимаю, что это все-таки перспектива такого достаточно далекого будущего, или не совсем? Ну, это же не только сегодня она объявила, это план уже существовал достаточно давно, о нем было заявлено. Еще месяца 3 назад. Называется этот план Repower EU. И он включает действительно финансирование 300 миллионов евро, которые должны пойти на замещение российского газа за счет не только возобновляемых источников энергии, но также за счет, значит, повышения энергоэффективности, то есть внедрения инновационных технологий, значит, за счет строительства новых ЛНЖ-терминалов, развития водородной энергетики. То есть, ну, это, конечно, долгосрочно. Есть там мероприятия долгосрочные достаточно, как развитие водородной энергетики, а есть и краткосрочные, потому что уже буквально в этом году увеличиваются поставки ЛНЖ-газа с Соединенных Штатов Америки, из Катара, из Австралии той же, понимаете. То есть планирует, допустим, та же Германия построить в ближайшее время 4 ЛНЖ-терминала. Ну, конечно, роль возобновляемых источников тут будет играть ключевую роль, но ключевое значение, но это надо немножко будет подождать. Ну а что сегодня? Вот сегодня у нас последние дни лета, дальше осень и потом зима. Что этой зимой ждет Европу в том случае, если российские поставки газа не возобновятся, либо возобновятся в каком-то очень небольшом объеме? Ну что Европа будет ждать? Высокие будут ждать цены в первую очередь, сокращение потребления природного газа, замещение природного газа углем, значит, увеличение ЛНЖ поставок с других стран, в первую очередь США и с Катара, с Австралии, ну и трубопроводного, с Алжира. Но это возможно на сегодняшний день? Абсолютно возможно, это не просто возможно, тоже происходит. Поэтому, в принципе, будет сложно в Европейском Союзе, будут достаточно высокие цены, но некоторым предприятиям, в первую очередь химическим предприятиям, потом, значит, металлургическим предприятиям придется сокращать несколько выпуск продукции. Но какой-то такой суперкатастрофы, что все замерзнут, предприятия все закроются, но этого ждать не приходится. Я думаю, что это как бы нагнетается обстановка со стороны России. Ну, однако надо, конечно же, тут какие-то меры принять по регуляции цен. Они сейчас ненормальные, не только вызваны, значит, сокращением поставок с России, а также не вызваны тем, что все-таки на рынке действует, на мой взгляд, очень мощный пул определенных спекулянтов. Плюс, наверное, все-таки недостаточно эффективная макроэкономическая политика некоторых стран Европейского Союза. То есть большая эмиссия денег происходит. Эта эмиссия частью направляется на рынок энергоносителей, и таким образом цены искусственно еще больше, так сказать, повышаются. Ну вот говоря как раз о европейских политиках, министр иностранных дел Венгрии твердо заявил о намерении продолжать переговоры с Россией о поставках газа. И вот по его словам, Венгрия собирается подписать соответствующее соглашение с газопроводом. С «Газпромом». Давайте сейчас послушаем, что сказал премьер-министр. Нравится вам это или нет, мы будем продолжать переговоры с русскими об увеличении поставок газа в Венгрию. Есть предложение об увеличении поставок газа. Мы уточним это с «Газпромом» в ближайшие несколько дней, и мы подпишем соглашение, по которому мы могли бы получить увеличенные ежедневные поставки из России с сентября. Еще раз говорю, нравится вам это или нет. Прошу прощения, это был комментарий министра иностранных дел Венгрии, но что вы скажете, как вы можете это прокомментировать? Ну, я бы удивился, если бы он сказал что-то другое. То есть мы уже к такой экспозиции Венгрии привыкли. Просто давно уже Венгрия по рукам и ногам связана и зависима от Российской Федерации. Мы знаем, что точно, что тот же господин Орбан в свое время был приведен к власти Венгрии спецслужбами российскими через Севу Могилевича. То есть и сейчас такого известного в мире криминального авторитета, и без российских энергоносителей, без российской поддержки различным образом, просто режим Орбана существовать так долго бы не смог. существовать, и его судьба полностью зависит от воли Кремля. Поэтому он так и держится за этот Кремль, пренебрегая всеми возможными европейскими ценностями. Владимир, еще хотелось бы поговорить о возможностях хранилищ европейских. Вот сейчас сообщалось о том, что сейчас там находится на данный момент 110 миллиардов кубометров. Есть ли еще какие-то потенциальные возможности нарастить вот этот объем в хранилищах? Или уже он фактически максимальный? Имеется в виду европейские хранилища? Да. Ну, я думаю, что не максимально, еще есть запас, то есть достаточный резерв, там где-то они заполнены на 80%, еще можно 20%, еще у нас есть время до 1 ноября, до начала осенне-зимнего периода, поэтому закачка идет, она идет очень успешно, поэтому это один из факторов, почему в Европейском Союзе, несмотря на все желание Российской Федерации и Кремля, никакой катастрофы не предвидится. А что будет с Украиной? Потому что власти уже заявили, что нужно готовиться к холодной зиме и что температура в квартирах зимой будет в пределах 17 градусов. Вот как украинцам пережить это тяжелое время, да еще и война? Ну, вы знаете, что снова же, так сказать, надо объективно смотреть на ситуацию. Каждый регион Украины, он различный, будет переживать зиму по-разному. Те регионы прифронтовые, там Запорожская, Херсонская, Николаевская область, Харьковская область, они действительно, ну тот же Донбасс, они будут действительно в очень сложной ситуации, потому что там максимально разрушена инфраструктура, под оккупацией находятся, значит, энергетические объекты, но я думаю, значительная часть их будет все-таки к зиме освобождена. А другое дело, это Черновцы, Ужгород, там, в принципе, далеко от войны, там инфраструктура в нормальной ситуации. То есть, поэтому все зависит от региона. Но в целом Украина нормально готовится к зиме. На сегодня в подземных хранилищах около 13 миллиардов кубических метров газа. Это, по сути, где-то 85% от потребности. И находится около 2 миллионов тонн угля на складах тепловых электростанций. Но это тоже где-то, я думаю, процентов 70-75 от потребностей. Поэтому все идет по плану. Хотя самый в этом году большой риск – это не дефицит мощностей и не дефицит угля, газа, там, других энергоносителей. В первую очередь это угроза с воздуха, разрушение инфраструктуры. Спасибо большое, Владимир. Владимир Омельченко из Украины, из центра Разумкова был с нами на связи. Дальше нас ждет «Объектив», новости по-белорусски и без цензуры. Проведет для вас его мой коллега Виталь Бабин. Я на это время студию покину, ну и перед этим еще один материал. Так, сапраўды, запрашаю на «Аб'ектыў», а матэрыял у вашай увазе ўжо цяпер. Першая жанчына, карэнная амерыканка, хутка можа адправіцца да сваёй мары ў космас. Нарадзінка племені Вайлакі, палкоўнік марской пяхоты ЗША і былая лётчыца-знішчальніца Ніколь Аунау Ман 9 гадоў рыхтавалася да касмічнай місіі. Вось сёлета ў кастрычніку яна ўзначаліць палёт НАСА на міжнародную касмічную станцыю. Ракета новага пакалення, на якой паляціць Ніколь, дасць старт праграме НАСА «Артэміда Месяц Марс». Мэта праграмы аднавіць даследаванне спадарожніка Зямлі і падрыхтаваць высадку чалавека на Марс. Больш за 360 тысяч беларусаў за рысаю беднасці. Гэта значыць, жывуць менш як на 320 рублёў на месяц. Тым часам асноўныя прадпрыемствы айчыннай прамысловасці масава звальняюць людзей. За гэты год працу страцілі амаль 60 тысячаў рабочых. Падрабязней у аб'ектыве. Вітаю, з вамі Віталь Бабін, і прапановую разам прыгледзецца да навінаў за гэты панядзелак. У ліпені ў эканоміцы Беларусі ў параўнанні з ліпенем мінулага года не далічыліся 2% працаўнікоў, у лічбах 86 тысячаў чалавек перасталі плаціць падаткі. Гэта найбольшы за апошнія 5,5 гадоў адток кадраў з айчынных арганізацыяў і прадпрыемстваў. Віною таму не толькі ўласцівы Беларусі дэмаграфічны працэс сталення насельніцтва. Куды і чаму знікаюць кадры, перадусім з найбуйнейшых заводаў краіны, высвятляла Юлія Цяльпук. Маеш 20 або нават 30-гадовы досвед працы інжынерам або тэхнолагам, незамяняльны, але працоўная кніжка на рукі, і можаш ісці працаваць на будоўлю. Гэтак звальнялі спецыялістаў з прадпрыемстваў у першы год пасля выбараў. І аказалася, што звальняюць дагэтуль. Прадпрыемствы нафтахімічнай прамысловасці гэтак і не здолелі запоўніць месцы звольненых праз палітычныя погляды вузкіх спецыялістаў. Сузаснавальнік рабочага руху Юрый Рававы падкрэслівае, што выхаванне тэхнолага на горадня Азот пасля універсітэту трывае прынамсі 3 гады. Палітычныя погляды рабочых дагэтуль пад кантролем. Звальняюць у першую чаргу тых, хто не лаяльны на прадпрыемстве, а тых, хто не робіць праблем начальству, заставляюць і даюць ім нават троху больш зарабіць, выйсці, калі ўсе астатнія сядзяць у прастоі. Такая практыка ў першую чаргу на Беларусь-Каліі, удакладняе Юрый Рававы. Там, як на іншых валастваральных прадпрыемствах краіны, прастоі і выплаты толькі часткі акладу робяцца звычайнай справай. Іншых звальняюць. Каб просто не трымаць людзей, не плаціць ім заробкі, ну, іх звальняюць, пакуль гэтых заказаў няма, таму што разумеюць, што ага, потым ізноў набярэм, можа, і тых жа людзей, якія пару месяцаў будуць перабівацца недзе там у гаражах, рамантуя машыны. Афіцыйная статыстыка паказала, што адток кадраў з флагманскіх прадпрыемстваў за 7 месяцаў склаў 58 600 чалавек. Летась у студзені-ліпені іх было на 9 тысячаў менш. Гаворка пра звальненні з МАЗу, МТЗ, нафтаперапрацоўчых і хімічных прадпрыемстваў. У беларускай эканоміцы колькасць занятых зніжалася ў апошнія гады то на паўадсоткі, то на адсотак. Але на 2% за 7 месяцаў, як цяпер, не падала даўно, кажа Кацярына Барнукова. Это свидетельствует о том, что, кроме старения населения, которое у нас все время идет, да, и которое объясняет вот эту постоянную снижаемость, происходит что-то еще. З'язджаюць, хто не верыць у хуткі выхад з крызісу і зняцце санкцыяў з прадпрыемстваў, на якіх працавалі. Пакуль беларускія палітвязні за кратамі, а расійскія войскі наносяць удары па Ўкраіне з нашай тэрыторыі, санкцыі могуць толькі ўзмацняцца. По Беларусь-Калию какого-то особого позитива не видно. Поэтому тут как бы все достаточно сложно, несмотря на то, что мы там говорим вот про российский рынок как наше спасение, несмотря на то, что МАЗ всегда работал на российский рынок, мы видим, что МАЗ теряет там свои позиции. У дрэваапрацоўцы пасля спынення супрацы з Еўразвязам Беларусь здолела замясціць толькі каля 20% страчанага рынку. Але, напрыклад, на Нафтане сітуацыя ў апошнія месяцы палепшылася. Россия загрузку, конечно, обеспечивала. И я так понимаю, что причина в том, что в России идет война и требуется много топлива, в том числе для танков и всего остального. И Беларусь как-то входит в эту схему. Цены пляшут мировые. Рабочых, якія б выказваліся супраць выпуску паліва для расійскага войска, на прадпрыемстве не засталося, кажа былы працаўнік Нафтану. А дзейны кіраўнік Белнафтахіму сёння адсправаздачыўся перад Лукашэнкам. Удалось обеспечить бесперебойную работу всех наших предприятий. Мы обеспечили все платежи в требуемом объеме в бюджет. Таму, апроч сумленна заробленых, грошы бюджэтнікаў сёлета зробяцца таксама крывавымі. Юлія Цяльпук, Белсат. Амаль 4% насельніцтва, або больш як 360 тысяч беларусаў, застаюцца за мяжой беднасці. Гэткія вынікі ўзроўню жыцця ў другім квартале сёлета падае Нацыянальны статыстычны камітэт. Паказнік за мяжой беднасці азначае, што чалавек мае менш рэсурсаў, чым бюджэт пражытковага мінімуму. У Беларусі ён складае 328,5 рублёў. Апытанне ж кампаніі «Сацыё» паказала, што амаль палова беларусаў не маюць грашовых запасаў больш, чым на месяц. Эксперты тэлеграм-каналу «Нашы грошы» тлумачаць, запасаў беларусы не маюць праз асаблівасці рынку працы. У большасці праца нізка аплочваецца, але і яе баяцца згубіць. У Расіі запасаў не маюць дзве траціны сем'яў, у Польшчы чвэрць апытаных. Раніцай Украіна перайшла ў контрнаступленне ў Херсонскай вобласці. Пра гэта заявілі ва ўкраінскім міністэрстве абароны. Збройныя сілы Украіны прарвалі першую лінію абароны расійскай арміі пад Херсонам. Паводле украінскіх вайскоўцаў, 109 полк самаабвешчанай ДНР адышоў са сваіх пазіцыяў. Расійскія дэсантнікі збеглі з поля бою. Кіраўнік аб'яднанага прэс-цэнтру сілаў аховы і абароны «Поўдзень» Наталя Гуменюк адзначыла: пра нешта канкрэтнае казаць яшчэ рана. Паводле яе, украінскія абаронцы перайшлі ў наступ на многіх кірунках на поўдні. Каб трапіць з Беларусі ў Польшу, людзі стаяць сотнямі на мяжы. 15 жніўня Лукашэнка падпісаў указ нумар 280, які скасоўвае паслугу платнага рэзервавання часу ўезду транспартных сродкаў у пункт пропуску зоны чакання. Але нашыя калегі даведаліся ад беларусаў, якія мінаюць мяжу, што асноўная праблема не ў гэтым. Падрабязней Руслан Ігнатович. Каб патрапіць з Беларусі ў Польшу, людзі чакаюць у чэргах да двух сотняў. Адні вінавацяць у гэтым беларускі бок, іншыя польскі. Каб даведацца, што тут адбываецца насамрэч, здымачная група Белсату прыехала ў памежны пункт паміж Цярэспалем і Брэстам. Сейчас такая ситуация, что на границе две очереди. То есть одна есть платная по броне, то есть бронировать нужно заранее, и есть общая очередь. Я вчера ехал по броне, то есть и бронировался за неделю, я проехал часов за 6, за 6-8. По информации из телеграм-каналов, то есть как, ну, там, местных, то есть люди в данный момент стоят по 40 часов только, чтобы доехать до наших пограничников. То есть еще, ну, часов 5-6 и будет само пересечение границы. Хто, ну, больш хутка працуе, беларускія памежнікі ці польскія? Таму што мы чулі, што некаторыя беларусы вінавацяць менавіта польскую сторону. Ну, если ехать в сторону Польши, то основная загвоздка у поляков. То есть как бы не хватает у них мощностей. То есть бывает, один канал работает из пяти, бывает, открывают четыре. Когда открывают четыре канала, то есть ставят необходимое количество таможенников, пограничников, то есть тогда идет быстрее. Па каментар мы звярнуліся да памежнай службы Польшчы. W naszej odprawie granicznej nie występują У żadne нашым памежным пункце не было ніводнага выпадку, які перашкодзіў бы пропуску транспартных сродкаў. І мы робім усё ад нас залежнае. На нашым баку ніякіх праблемаў не існуе. Таксама мы патэлефанавалі аператыўнаму дзяжурнаму берасцейскай памежнай групы. Брестская пограничная группа, слушаю. Здравствуйте, это вас беспокоит польское телевидение. Подскажите, пожалуйста, вот белорусы жалуются, что из Беларуси, чтобы попасть в Польшу, стоят по двое-трое суток. Как вы можете прокомментировать эту ситуацию? Кто там виноват, что случилось? Я никак не могу прокомментировать. Комментарии по этому номеру телефона не дают. А кому можно позвонить? Апошнія дні слупок тэрмометра ў дзень амаль не апускаецца ніжэй за 30 градусаў. Мы пацікавіліся, ці ёсць магчымасць скарыстацца прыбіральняй, памыцца, набыць ежу і ваду падчас чакання. Ну, есть туалеты, ну, платные есть. Так. Ну и еще там заправка, ходят люди. Как бы относительно порядок. Белорусы. Поставили якобы биотуалеты в колейке там обычные. Есть платный туалет прямо уже в зоне ожидания. То есть кафе вроде какие-то работают, но на границе само как бы только туалеты есть, то есть больше нет ничего. У чарзе мы сустрэлі сям'ю з Украіны. Мы паразмаўлялі з жанчынай Алай, якая едзе з Польшчы у Беларусь. В черге мы пробыли больше 10 часов. Да, больше 10 часов. И это очень некомфортно. Очень долго идет что с одной, что с другой стороны работа. Мы не можем понять, в чем проблема, почему мы постоянно стоим. Как бы. Почему такая техническая ситуация и так много это все происходит. Праблема з чэргамі на мяжы паміж Беларуссю і Польшчай, якія мы зараз назіраем, зусім не таму, што з беларускага боку скасавалі электронную чаргу, а таму, што раней паміж Беларуссю і Польшчай працавала 6 пунктаў пропуску, а зараз працуюць толькі два. Таму няма чаму здзіўляцца. Руслан Ігнатович, Белсат. Беларусь гатовая да вытворчасці айчыннай вакцыны ад COVID-19. Літва дабудавала на мяжы з нашай краінай 500-кіламетровы плот, а рэжым працягвае брутальныя судовыя працэсы з палітычных матываў. Апошнія навіны ў нашым аглядзе. Гэта апошні матэрыял у аб'ектыве, пасля чаго да мяне далучыцца мой калега Михаил Пранович, і мы працягнем студыю Белсат, так што не пераключайцеся. У Менску пачаўся суд над прэс-сакратаром кампаніі А1 Мікалаем Брэдзелевым, якога сілавікі затрымалі ў снежні мінулага года, а прапаганда зняважыла праз нетрадыцыйную сексуальную арыентацыю. 35-гадовага Мікалая абвінавачваюць у злоўжыванні ўладаю ці службовымі паўнамоцтвамі ды фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці або дзейнасці, накіраванай на рэабілітацыю нацызму. У так званым пакаянным відэа сцвярджалася, што Мікалай зліваў інфармацыю Антону Матольку. Тым часам журналісты заўважылі, што з сайту кампаніі А1 знік допіс, у якім з нагоды затрымання выказваліся падтрыманне Мікалаю і асуджалася ўмяшанне ў ягонае прыватнае жыццё. Александру Лукашенку, цытата, «у цэлым давяраюць 76,3% беларусаў». Такую лічбу прыводзіць аналітычны цэнтр «Экаом», які з 22 ліпеня до 12 жніўня быццам бы праводзіў сацыялагічнае даследаванне «Сацыяльнае мысленне пад санкцыйным рэжымам». Не давярае так званаму прэзідэнту, згодна з «Экаом», 13,6%. 10,1% аказалася цяжка адказаць. У снежні 2021 года тых, хто у цэлым давярае Лукашэнку, было 72,3%, то бок, паводле аналітычнага цэнтру, давер да так званага прэзідэнта расце. Давер таксама быццам бы вырас да ўраду. Сёння гэта 69,9% рэспандэнтаў. Да арміі 72,3% і да праваахоўных органаў 67,5% рэспандэнтаў. Каб праводзіць апытанні грамадскай думкі ў Беларусі, трэба атрымаць дазвол спецыяльнай дзяржаўнай камісіі. На больш чым 500 кіламетраў прыцягнуўся літоўскі плот з калючым дротам на мяжы з Беларуссю. Яго будаўніцтва Літва завяршыла ў канцы мінулага тыдня. Пра гэта паведаміла агенцтва Baltic News Service. Агульная працягласць мяжы паміж Беларуссю і Літвой складае 679 кіламетраў, з якіх больш як 100 праходзіць па берагах рэк і азёраў. Тым часам учора, у нядзелю, літоўскія памежнікі зарэгістравалі 82 спробы мігрантаў прабрацца ў Літву з тэрыторыі Беларусі. Усяго з пачатку года такіх спробаў было 5210. Даклінічнае выпрабаванне беларускай вакцыны ад каронавіруса пачнуць 1 снежня. Пра гэта дзяржаўным журналістам паведаміў старшыня Віцебскага аблвыканкаму Александр Суботін. Менавіта ў Віцебскай вобласці мяркуецца зладзіць выраб айчыннай прышчэпкі ад ковіду. Вытворчы ўчастак арганізоўваецца проста цяпер пад Віцебскам. Паводле Суботіна, цытата, «праца па вытворчасці вакцыны супраць COVID-19 ідзе паспяхова». Начато уже строительство нового завода, на котором будет уже полный цикл производства этой вакцины задействован. І вяртаемся да хронікі пераследу. На паказальным судзе над ухілістам ад вайсковага прызыву ў Горадні далі ход хіміі. Пра гэта паведамляе выданне «Гродзенская праўда». На разгляд справы запрасілі будучых прызыўнікоў і тых, хто цяпер праходзіць медычную камісію, каб бліжэйшым часам адправіцца ў войска. Справу тыкток-блогера Андрэя Бяляўскага пачалі разглядаць сёння і сёння ж агучылі прысуд. 2 гады калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму. Згодна абвінавачанню, Бяляўскі размясціў у тыктоку 2 відэаролікі з абразамі Александра Лукашэнкі. Працягваюцца і суды ў справе Зельцера. Палізняволены Сцяпан Талкачоў атрымаў 2,5 гады калоніі за каментар у інстаграме. Адным КДБшнікам менш, адным больш, няма чаго без запрашэння ў хаты чужыя ўрывацца. Валанцёры паведамляюць пра вырак 3 гады калоніі жыхару Сіповічаў Мікалаю Галаўкову, гэтаксама за каментар у сацсетках. А справу палізняволенага журналіста і сябры Саюзу палякаў у Беларусі Анджея Пачобута хутка перададуць у суд. Пра гэта ён паведаміў у адным з лістоў. В эфире снова студия «Белсат». Как мы вам и обещали, я, Михаил Пранович, в эту студию вернулся, ну а мой коллега Виталь Бабин ее никуда и не покидал. Ну и Продолжаем наш информационный выпуск. Дмитрий Казацкий, пресс-офицер полка «Азов», сейчас находится в плену у российских военных. Фото Дмитрия с Азовстали облетели весь мир. Как говорят родные военнопленного, до теракта он находился в Оленовке, но его вывезли. Наши журналисты встретились с мамой Дмитрия Ириной Юрченко и поговорили про плен сына, фотографии с Азовстали и о мечтах женщины. Все свободное время Ирина Юрченко посвятила активной публичной деятельности, организации акций и выставок фотографий, которые делал ее сын Дмитрий Казацкий в Азовстали. Все для того, чтобы освободить украинских военнопленных и своего сына. Його роботи по всьому світу, а він про це не знає. Він не знає, який він, я не хочу сказати прославлений, ні. Як ще про нього знають. С Ириной мы встретились на акции, посвященной военнопленным с Азовстали, раненым и погибшим. Она проходила в городе Малин Житомирской области. Здесь родился, вырос и жил до службы в армии Дмитрий. Ирина рассказывает про свою любимую фотографию, которая висит у нее дома. Мені дуже часто буває тяжко. Але коли я підходжу до цієї фотографії, подивлюсь, що мій син мені посміхається, і просто цей позитив, він мені надихає на життя, надихає надії, надихає далі чекати, творити і воювати, і перемагати. Это селфи было сделано на Азовстали, как раз после очередных обстрелов российских войск. Їм Росія давала нібито зелений коридор, їх два рази бомбили, а це третій раз. Нарешті вони вивели цих дітей і вивели цивільних. І де він знайшов оцю красу? Я просто говорю, які б тяжкі часи не були, як би йому больно і тяжко не було, він завжди знайде місце для творчості. 2 августа Дмитрию Казацкому удалось позвонить родным. Тогда, за несколько дней до звонка, произошла трагедия в Оленовке. Мама Дмитрия говорит, что в тот момент все смотрели на списки погибших. Ее сына в них не было. Но она знала, что до трагедии он находился именно там, в Оленовке. Він сказав, що він в Донецькому СІЗО, що його не б'ють, не катують. Але я в голосі чула, що чиниться психологічний тиск. Він сказав, що змінено статус з військовополоненого на затриманого. Я не розуміюся в цьому. І він сказав, що він знає про Оленівку. І просто я в його голосі відчула такий відчай просто, тому що там його побратими, там його друзі, там його, з якими він пліч-опліч, це весь час був. І він сказав: мама, я чув про Оленівку, але мене вивезли раніше. После этого Дмитрий Казацкий с родными не связывался. Сейчас его семье неизвестно, где он и в каком состоянии. Родные Дмитрия мечтают об одном – скорейшем его освобождении из плена. Як він казав, ми з ним на Азовсталі, як він ще був. Дуже такий тяжкий час був, дуже. Але якось, знаєте, хочеться переключити. Каже, ну от так, як ти собі уявляєш нашу зустріч? Він каже, я уявляю аеродром. Спускається літак, стоїть президент, стоїте ви, стоїть багато людей. І ми спускаємося з літака, і обійми, сльози. А потім перемога. І тільки так. По словам президента Украины, в российском плену находится более 2000 украинских военнослужащих, защитников Азовстали, среди которых и бойцы полка «Азов». Александр Рубан, Владимир Черняхович, Белсат, Украина. Вяртаемся, спадарства, ў Беларусь. Можа, вы не ведалі, але больш за 76% беларусаў давяраюць Лукашэнку. Такое, прынамсі, дадзенае апублікавала аналітычны цэнтр «Эком». Пра гэта піша інфармацыйная дзяржаўная лукашэнкаўская агенцыя «Белта». Дык вось, рэйтынг Лукашэнкі ў 21 годзе па дадзеным праўладных сацыёлагаў быў меншы 72%, ну а на выбарах ярмошынская ЦВК налічыла яму больш за 80%. Гэтую Гэтую тэму ды не толькі абмяркуем з нашымі гасцямі ў студыі. Гэта Павел Усаў, палітолаг, прывітанне. Добрый вечер. Таксама Зміцер Лукашук, журналіст, суаўтар кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя». Добрый вечар. Прывітанне. Першае пытанне, напэўна, да Паўла. Вось гэтыя лічбы, яны як быццам бы са столю адкульсьці бяруцца, з паветра, і чаму менавіта вось 76%, чаму не 83, як на выбарах? Штосьці тут можа казаць нам гэтыя лічбы ці не? Ці это просто, ну? Можа казаць толькі тое, што прапаганда і праўладныя цэнтры працуюць дасканала, і было б дзіўна чакаць, каб былі б нейкія іншыя лічбы. Уяўляеце сабе, там Белта ці нейкі там пра дзяржаўны даследчы цэнтр Акадэміі навук напісаў, што там у Лукашенко рэйтынг 50%. Гэта ж была б сенсацыя, па сутнасці гэта было б азначала, што нешта не так у дацкім каралеўстве. Але мы бачым, што прапаганда ідзе ў тым накірунку, якім яна павінна ісці, абвяшчаць, што усенародная любоў да Лукашэнка ўзрастае, ніякага крызісу легітымнасці, ніякай крызісу падтрымкі для дыктатара няма. Дарэчы, гэта не першыя такія даследаванні. Недзе напярэдадні рэферэндума у гэтым годзе яны, лічбы, па сутнасці былі такія ж самыя. Гэта яшчэ перад вайной публікавалі, колькі прагаласуе за новую канстытуцыю ў косках, там больш за 60%, а лічбы потым аказаліся недзе за 70 нават. Ну і такім чынам улады паказваюць, што стабільная падтрымка для сістэмы, для Лукашэнка, для іншых органаў улады існуе. Ну і, канешне, для карнікаў там усенародная любоў, якая гарантуе стабільнасць і бяспеку. Ну, тыя дадзеныя, якія яны зараз апублікавалі, напэўна, яны звязаныя з тым, што адбываецца ва ўкраіне, бо павінны былі ўлады і прапаганда паказаць, што, нягледзячы на тое, што беларусы ў рэчаіснасці разумеюць, ва што уцягнутая была Беларусі, што Лукашэнка зрабіў з краінай пасля пачатку вайны, безумоўна, рэйтынг і падтрымка для ўлады можа быць не вельмі высокая, хаця мы памятаем, што некаторыя нават незалежныя аналітычныя цэнтры казалі, што для інстытута ўлады, для дзяржавы падтрымка дзесьці застаецца на ўзроўні 30-35%, што нават гэта выклікала такія крытычныя каментары, якім чынам вось такая падтрымка для сістэмы існуе, калі вось і рэпрэсіі, і уцягненне ў вайну. Але гэта было звязана перш за ўсё з той ужо традыцыйнай ментальнай схемай, каб не было ў нас вайны. Вось Лукашэнка беларусаў не кінуў ва ўкраіну, а значыцца, ён добры, прынамсі вось той мінімум ён загварантаваў. Таму па сутнасці іншых вынікаў ад праўладных чакаць. Сёння вось А я б вот не пагадзіўся з Паўлам, калі ён сказаў, што добра працуюць і прапаганда, і сацыялагічныя цэнтры. Я так думаю, што і гэта не тое, што вельмі там любіць там, скажем, лічбы такія Лукашенко, 80 і болей адсоткаў. Гэта ж рэальна так і ёсць. І я так думаю, што зараз мусіць да кіраўніка Экаома і той усёй групы сацыолагаў прыйсці Губазік, і каб яны па выніку запісалі пакаяльнае відэо, чаму не 87%, дзе яны схавалі, дзе яны скралі у всенародна абранага на выбарах 20-го года. Альбо папросіць тых, хто адказаў, што я не падтрымліваю армію і не падтрымліваю Лукашенко. Дмитрий, я вам скажу так, что эту цифру они тоже, они не из головы ее взяли. Я нашел, когда готовился вот к этому интервью, откуда они ее взяли. Это все цитата Лукашенко на ВНС в 2021 году. Ну, слушайте, ну нельзя нарисовать 80%. Ну хорошо, если кому-то не нравится 80, пусть будет 76. Это цитата Лукашенко. Вот откуда они взяли, скорее всего, эту цифру. Ну, все одно не дапрацоўваюць, ну, разумееце? Не, ну, это вот уже- ён сказаў так, ну трэба ж вот как-то ўсё ж таки паказаць, что все лепш, чым яно нават падаецца Лукашенко. Зміцер, я вось зараз чуў, прынамсі чытаў ад чынавенства беларускага пра тое, што Лукашенко у большай колькасці будзе прысутнічаць ва універсітэтах, у школах, вось гэтыя урокі ўсе. І нават ёсць заява пра тое, што нацыянальная ідэя Беларусі гэта, ну, вось прыгажосць, там, прэзідэнт, что-то там мир, спакой. Ці вось ты правёў шмат інтэрв'ю, напісаўшы некалькі кнігаў пра нацыянальную ідэю ў суаўтарстве са сваім вядоўцам. І сёння ці ёсць увогуле нейкая частка беларусаў, якая можа лічыць Лукашэнку як нацыянальную ідэю? Я сумняюся, не, ёсць, канешне, адэпты, якія лічаць, што Лукашэнка гэта вышэй за Бога, што толькі дзякуючы яму расце бульба на палях і каровы дояцца, і таму для іх І жыта каласіцца. Ну, гэта безумоўна, гэта ўжо проста апрыоры. Глядзіце, дагаварыцеся да пакаяльнага відэо таксама. Вот. І для іх можа быць, нацыянальная ідэя гэта ўсё тое, што гаворыць Лукашэнка. Вот, і мы, дарэчы, абмяркоўвалі гэтую тэму пра тое, што вот для дзяржавы зараз тое, што гаворыць Лукашэнка, гэта і нацыянальная ідэя. Уся праблема ў тым, што ён пастаянна гаворыць нешта іншае. Кожны раз рознае. Так? І прычым у яго галаве гэта ніякім чынам адно іншаму не супярэчыць. Вось ён сёння сказаў, зрабіў адну заяву, заўтра ён абсалютна перакруціў на іншае, і ў яго гэта лагічна. Тое, што гэта ніякім чынам не звязваецца, і будаваць на гэтым нацыянальную ідэю даволі складана. Дакладней, яго можна казаць, што вот сёння такая нацыянальная ідэя, а заўтра такая вот у так, лукашэнкаўскай дзяржавы. Іншая справа, што на паперу гэта ніяк не запішаш. Вот кніжку такую «Нацыянальная ідэя беларускай дзяржавы» на падставе гэтага цяжка сказаць, таму што на наступны дзень яна можа быць уже прызнана экстрэмісцкай і не адпавядаць. Уласная кніжка аўтара. Ну вот, сегодня, наверное, можно назвать национальной идеей по версии Лукашенко это озимый рапс, о котором он постоянно говорит. Но вот Наталья Эйсмонт, пресс-секретарька Лукашенко, заявила, что 1 сентября он будет, цитата, «во всех вузах, во всех школах». Павел, как вам кажется, что студентам и ученикам будет говорить Лукашенко и в каком формате вообще будет это вот Лукашенко во всех вузах и школах? Я думаю, што тут ужо відавочна, пра што ён будзе казаць, пра тое, што нам удалося захаваць стабільнасць, перамагчы ўнутраных ворагаў, але знешнія ворагі не спяць, яны ўвесь час рыхтуюцца да таго, каб Беларусь захапіць. Вось яны захапілі Украіну, мы зараз змагаемся з НАТО ва Ўкраіне, з нашымі братамі рускімі сядзім у адным акопе, вось нам трэба, нас чакаюць цяжкія часы, трэба мабілізавацца, трэба падтрымаць прэзідэнта, Ну, і Эйсмонт, падтрымаць прынамсі, так дзяржаву і гэтак далей. Ну, гэта абсалютна тыя клішэ, якія заўсёды былі выкарыстоўваць. Чым абсурдней, дурней будуць гэтыя выказванні, тым лепей, бо зараз трэба разумець, што сістэма ад адукацыі да іншых элементаў сацыяльных, палітычных, яна не будзе накіравана на адукацыю, на развіццё грамадскасці ці ўвогуле індывіда, а наадварот, на атупленне, на аглупленне, каб выпраць цалкам, вычысціць мазгі, каб фактычна пераўтварыць беларусаў цалкам у нацыю Z, тое, што зрабілі з расіянамі, так, з рускімі напярэдадні вайны і ўжо пасля вайны, бо трэба таксама, не трэба забывацца пра і расійскі фактар, і расійскі чыннік, які будзе ўплываць увесь час. Таму галоўнае зараз будзе ідыятызацыя грамадства, яшчэ большае вычышчэнне, зачысткі прасторы інтэлектуальнай, тых рэшткаў, якія засталіся ва ўніверсітэтах, моцная узмоцненая цэнзура, палітыка на ўсіх узроўнях, і універсітэтах, і школах, то бок вяртанне, ну, калі не у там гады 30, где там паўсюль партрэт Леніна, Сталіна і прыпевы пра тое, што дзякую таварышу Сталіну за наше шчаслівае дзяцінства, ну, не нешта такое будзе. Ну, уласна, таму што шмат хто сістэме. пачынае параўноўваць Беларусь то з Паўночнай Карэяй, то там з вайсковай нейкай дыктатурай. Пытанне як палітолагу: як мы можам акрэсліць палітычны стан, палітычны курс, Ну, тут дзяржаўны мікс, лад? Тут эклектыка з розных, тут і вайсковая прысутнасць абсалютная. Ну, трэба ж разумець, што які заўгодна рэжым, нават той, які існаваў умоўна да выбараў 20-го года, ён быў аўтарытарным, і ён абапіраўся на тыя ж самыя карніцкія органы КДБ, МВД і Войска, толькі ўзровень заангажавання і выкарыстання быў не такі, які пасля 20-го году, але рэпрэсіі былі заўсёды, і забойствы былі, і зачысткі ідэалагічныя, і гэтак далей. Усе тыя, хто і ў 2006, і ў 2010 годзе пераехаў з Беларусі на захад, яны на сабе гэта адчувалі, толькі маштабы рэпрэсій былі іншыя, бо маштабы крызіса, безумоўна, збольшыліся. А агульна эвалюваў рэжым з неоаўтарытарнага ў неотаталітарны, па сутнасці прысутны ўсе тыя элементы, характарыстыкі, якія характэрны для рэжымаў, ну, калі не там паўночна-карэйскага, бо гэта ўвогуле таталітарызм чыстай вады. Ну, але прынамсі некаторыя такія элементы нават на шмат якіх узроўнях можна знайсці ў Савецкім Саюзе. Аднаго, што чаго не хапае, гэта фактычна вось гэтага масавага вынішчэння фізычнага насельніцтва, так званая масавая рэпрэсія, масавы тэрор, які быў у 30 гады, але тэрор і механізмы знішчэння прысутнасці, скажем так, актыва пасіянары ў Беларусі, яны прысутнічаюць. Калі іх не расстрэльваюць, то іх вымушаюць просто выехаць. Ну, вось, дарэчы, Наталля Эйсмант раней казала, што дыктатура — гэта наш бренд. Зміцер, ці ў гэтым плане Беларусь унікальная нейкая краіна, тое, што маем сёння? Ну, я нават цяжка сказаць, наколькі это унікальнасць, таму што такія таталітарныя, аўтарытарныя рэжымы — гэта не новае, і нават у сучасныя часы, там, пасляваенныя, пасля Другой сусветнай вайны, мы назіралі такія рэжымы, якія з гонарам заставаліся, вялі менавіта такую палітычную сваю дзейнасць і жыццё. І, ну, можа быць, яны гэтым не ганарыліся і не казалі, што вось гэта бренд, гэта наш шлях там вот і ўсё астатняе. Мне просто вот, дарэчы, вы спыталіся, што ён будзе казаць. Мне вот больш падабаецца пытанне, навошта ён гэта ўсё робіць. Тут же ж не просто, что вот яму там няма чым заняцца, ці як там тая ж самая Эйсмант сказала, калі ён кажа, што трэба распранацца і працаваць, то это не таму, што яму няма чаго сказаць. Так вот, насамрэч там не таму, што яму няма чым заняцца. Справа та ў тым, што колькі, 2 гады прайшло пасля разгону пратэста, пасля гэтага шоку, якога і перапалоху, якога атрымаў, перажыў Лукашэнка, а ён да гэтага часу не можа адысці ад неабходнасці даказваць сабе і свайму атачэнню, што яны вось перамаглі вось гэтых. Бок ён для сябе больше гэта Да, ён дэманструе, ён паказвае. Думаеце, вот зараз гэтыя штодзённыя паездкі, там рапс паглядзець, там тэхніку памацаць, там не карову Так ён і раней это пакруціць. Всегда было. Гэта-то заўсёды было, но гэта так не навязліва не паказвалі паўсюль, ва ўсіх дзюрках. Ну, паехаў, паехаў. А тут вот все постоянно: что паехаў, что сказаў, что там якія правёў, зараз ён там у школах. Гэта ўсё у тым жа, як мне падаецца, можа, я памыляюся, але у тым жа самым ключы спроба давесці, что вот, як ён там казаў про тое, что есть же ж у вас там прэзідэнт, як эта фраза гучала, калі ён ўсё казаў, что там, что у вас тут ёсць, что ёсць прэзідэнт, не забывайте, что у вас ёсць прэзідэнт. Так вот, чтобы не забыліся, что вот ён ёсць, что ён нібыта Это культ кіруе асобы працэсам. такі, это якога Что кшталту? ён кіруе працэсам, что вот ён же Ён кіруе. не думайте, что ён там адышоў, ён спалохаўся, что нас тут зламалі, сістэма рушыцца. Нет, вот на мне гэта ўсё трымаецца, я по-прежнему там на кані ў страю і ўсё Ну, трымаю ён вымушаны увесь час дэкламаваць і быць заўважным, бо па сутнасці пакуль ён фізычна ў стане даваць загады, бо краіна знаходзіцца на такім, нягледзячы на такую калектыўную дыктатуру, ўсё ж такі ў ручным кіраванні. Як толькі пачнецца збой, як гэта адбылося, бо чаму ўзнік крызіс 20-го году? Гэта дэфіцыт і дэвальвацыя лідарства, калі ён пачаў сябе паводзіць як хан у гарэме ці там султан у гарэме. Ён уже да гэтага вяртаецца, ўжо можна пабачыць то, што зноў вяртаецца да такіх. Да такога захавання, калі прыгожыя дзяўчыны ў ягоным атачэнні альбо збіраюць бульбу, альбо збіраюць арбузы, трошкі уже супакоіўся, бо вось у перыяд там 20-22 год патрэбна была такая мабілізацыя, вяртанне знову да такога жалезнага лідара. Вось зараз ён знову разумее, што нібы сітуацыя пад кантролем, можна расслабіцца, і што будзе новай памылкай, бо вось гэтая прысутнасць увесь час, аточанне дзяўчатамі, гэта раздражняе не толькі насельніцтва, але і, умоўна кажучы, сілавікоў, якія там: мы на першай лініі тут змагаемся, а ён тут знову у атачэнні прыгожых дзяўчынаў займаецца там зборам бульбай альбо арбузу. Я тут яшчэ хацеў прыгадаць пра паралелі. Ну, нельга забывацца, што, напэўна, нейкая унікальнасць гэтага рэжыма да і расійскага, ну, расійскі то асобна, у тым, што гэта па сутнасці у геаграфічным цэнтры Еўропы гэтая драма на гледзяшчы усяго свету, хаця і тое, што адбываецца ва Ўкраіне, ўжо даўно зацьміла нашу трагедыю. Гэта таксама дакор у бок Захада, як ён такое мог дапусціць, і не в толькі фарміраванне, існавання рэжыму Лукашэнка, але пуцінскай Расіі дапусціў да вайны. Так што зараз, канешне, Лукашэнка з ягонымі заклікамі — гэта меншае, што можа турбаваць Захады. Зараз галоўна скончыць вайну, скончыцца вайна, скончыцца Лукашэнка, але праблема дыктатуры застанецца. Вось, напрыклад, мы зараз па сутнасці нічога, і вайна ва Ўкраіне гэта таксама гэтаму спрыяла, не ведаем пра тое, што адбываецца ў М'янме, так, а там месяц таму да смяротнага выраку, да расстрэлу прыгаварылі некалькі дысідэнтаў, удзельнікаў апазіцыі, і колькі там забіваюць людзей, грамадзянаў, мы не ведаем. Толькі ў перыяд крызісу, які ўзнік. Так, падчас нейкіх пратэстаў. Так, там па сутнасці больш за 100 было забіта падчас вось вулічных сутыкненняў. Пра Венесуэлу мы амаль ужо нічога не кажам, а дыктатура Мадура там захавалася, і рэпрэсіі набіраюць хаду. Так што, на жаль, з дыктатурамі прыйдзецца нам змагацца яшчэ даволі шмат. Спадзяюся, што вайна ва Ўкраіне ўсё ж такі прывядзе свет да змены ментальнасці і прывядзе да разумення таго, што дыктатура і рэпрэсіі — гэта не ўласная справа суверэннай дзяржавы, што трэба скончыць з дыктатурай Ну, так. раз назаўжды. Ужо вось заўтра Лукашэнка адзначае дзень народзінаў, ягонаму малодшаму сыну Мікалаю спаўняецца 18 гадоў. Зміцер, як ты думаеш, ці не пакінуў Лукашэнка ідэю пакінуць яму ўладу? Ну, я і не думаю, што, можа быць, ён там, ну, прынамсі, заяўляў, хаця Лукашэнку верыць — это сябе не паважаць, але тым не менш заявы там былі, што яму не. Хаця пэўныя эксперты былі перакананыя, што вось старэйшым сынам акурат такі ён не перадасць, а гэтага рыхтуе. Ну, прынцыпе, для гэтага яму трэба ну, альбо заставацца пры ўладзе яшчэ колькі атрымліваецца? Ну, там до 40, так, яны павялічылі цэнз, каб бо быў 35, змянілі канстытуцыю, бо трэба яшчэ пачакаць, што ён будзе рабіць з гэтым усенародным сходам, які фармат будзе мець сістэма пасля таго, як усе гэтыя праўкі ў канстытуцыю ўвойдуць у жыццё. Пакуль Іншая справа, што для гэтага ўсенароднага сходу такога цэнза Няма. То есть ён можа пайсці ва ўсенародны сход, там яго абяруць старшынёй гэтага сходу, да прыкладу, і будзе сабе сядзець, а калі па новай канстытуцыі старшыня прэзідыума народнага схода будзе мець большыя паўнамоцтвы, чым прэзідэнт. Ну, гэта па сутнасці не будзе мець ніякае значэнне. Вон, паглядзіце, што ў Туркменістане адбылася, так. Так, перадача. И опять же, нельзя забывать, что можно изменить просто дату рождения. Ну, не Что уже делали. Не на десяткі гадоў, конечно. Пытанне ключовае, ці да таго моманту, калі ў стане ўзнікне праблема перадачы ўлады, у якім стане і кшталце будзе існаваць Беларусь як Ну так, краіна. І вось я ў сувязі з гэтым пытанне, таму што гвалт, тэрор, мы назіраем кожны дзень гэтае пакаяннае відэа, гэтыя суды бясконцыя. Мулявін калісьці сказаў: лепш ужо не будзе, будзе толькі горш. Спадарства, як вы лічыце? Калі Украіна пераможа, будзе толькі лепш. І зараз усе спадзяванні на тое, як будзе разгортвацца контрнаступ украінскіх войскаў на херсонскім накірунку. Напэўна, шмат чаго будзе залежыць ад таго, якой выйдзе з гэтай вайны Расія, у якім ж кшталце, як будзе гэты канфлікт разгортвацца, вайна, ці яны паспрабуюць яе замарозіць разам з еўрапейцамі, ці ўсё ж такі украінцы зломяць хрыбэт Расіі, то, безумоўна, паўплывае на сітуацыю ў Беларусі. Зміцера, я думаю, што падчас гэтых інтэрв'ю ты вельмі добра сочыш, што пішуць самыя беларусы ў каментарах. Вот пытанне самае галоўнае, што самім беларусам рабіць, вот што, як ім далей, куды збіраць рэчы, з'язджаць за мяжу, гуртавацца неяк, збірацца сіламі, вось якія пытанні найбольш часта гучаць? Ну, сапраўды, калі размовы заходзяць, то пытанні адтуль, я так разумею, людзі пішуць, што нам рабіць. І пытанне адказу на гэтага, я думаю, што ну вот нават Павел, падчас эфіраў якога пішуць такія пытанні, ну што сказаць людзям? Што нам рабіць? Мы можам параіць з'язджаць, ці параіць заставацца, ці параіць што, сыходзіць у лясы, там капаць землянкі. Кожны мусіць выбіраць сам, зыходзячы з таго, да чаго ён гатовы, на што ён здатны, які выбар робіць. Таму што сапраўды камусьці важна для таго, каб захаваць ці працягваць тое, што робіць, іншага варыянта няма, як з'ехаць. Хтосьці можа дзесьці ну, сцішыцца, але працягваць на іншым узроўні рабіць нейкую там сваю справу. Выбар кожны, ну, адзін. Тут варта пагадзіцца, што такой сістэмнай барацьбы ну, унутры краіны, у якой мы зараз не можа беларусы быць. знаходзяць, немагчыма. Тут пасільная барацьба. Трэба разумець, што фактычна вядзецца вайна, адчыненая ўнутры Беларусі, вайна на вонкавых рубежах, калі у кагосьці ёсць сілы, моц, магчымасці весці такую падпольную барацьбу, сабатаж, як у часы акупацыі, а па сутнасці гэта акупацыя, ну, ён будзе весці, не будзе пра гэта казаць услых. Будуць дзесьці там і ўлёткі з'яўляцца і ў крамах, і ва універсітэтах, і, можа, будуць нейкія суполкі тайныя, якія будуць ідэалагічна супрацьстаяць сістэме. Так ці інакш, канешне, і Беларусі, ўсё наваколле Беларусі, па сутнасці ўвесь свет, уся Еўропа знаходзіцца ў такім вельмі дынамічным стане, і стабілізацыі такой аж цалкам, што ўсё, Лукашэнка вырашыў праблему, не будзе. Дарэчы, крызіс не вырашаны. Той факт, што яны намагаюцца гэтымі апытанкамі, гэтымі рэферэндумамі каго-небудзь у Беларусі пераканаць у тым, Пераканаць. што народ падтрымлівае, не, гэта толькі, магчыма, такое уласныя такія седатывы для Лукашэнка палітычныя, каб быць упэўненым у тым, што вось нехта яго любіць. Ну, ніхто не любіць, ён сам разумее, што яго ненавідзяць, яго баяцца і ненавідзець, хаця страх — гэта найбольш моцная зброя, чым нават любоў, але усе разумеюць, усе дасканала разумеюць, што як толькі рэсурс, энергія рэпрэсіяў будзе вычарпаная, а она не можа доўжыцца бясконца, бясконца, то гэты рэжым будзе змецены, бо ненавісць і нікуды не гатовасць забіваць проста нават тых жа сілавікоў, помсціць, яна нікуды не дзяваецца. Дзякуй вялікі за гэтую цікавую размову. Спадарства Павел Усаў, палітолаг, і Зміцер Лукашук, журналіст Еўрарадыё, былі з намі у студыі. Дзякуем вам вялікі. Ну і ідзем, канешне ж, далей. Яшчэ адзін матэрыял вашай увазе. От новостей из Беларуси переносимся к новостям из России. Министр обороны России больше не руководит армией. Такое заявление сделала британская разведка. О том, правда ли Шойгу отстранен и почему об этом молчат в Кремле, в материале Ники Нестеренко. Министра обороны России отстранили от руководства армией. Такую информацию опубликовала британская разведка в своем отчете. По их данным, причина – неэффективное управление и затормозившееся наступление в Украине. Сам же министр обороны называл причиной замедления наступления желание уменьшить количество жертв среди мирного населения. В ходе спецоперации мы строго соблюдаем нормы гуманитарного права. Удары наносятся высокоточным оружием по военной инфраструктуре Украины, пунктам управления, аэродромам, складам Укрепрайонам, объектам военно-промышленного комплекса. При этом делается все, чтобы избежать жертв среди мирных граждан. Британская разведка в гуманизм Шойгу верит не очень и добавляет, что министр обороны снял с должностей уже шестерых генералов из-за плохих темпов продвижения. А по данным украинской разведки, 30-40% российских генералов, принимавших участие в планировании войны, уволено. Я не могу подтвердить или опровергнуть цифру в районе 30%, но я еще раз говорю, что в Лефортово, в спецблоке Матросской тишины, это следственный изолятор центрального подчинения ФСИН России, они сейчас разгружают эти два СИЗО для ареста более чем 150 человек. Они будут арестовывать тех военных, которые будут отказываться выполнять невыполнимые задачи, уж извините за тавтологию, и которые будут каким-то образом объяснять руководству, что мы деморализованы, мы не видим там никаких нацистов и фашистов. Политолог Иван Преображенский не верит в расправу над генералитетом. По его мнению, все решения принимает Путин лично. У него просто есть своя группа, повторюсь, доверенных генералов, высокопоставленных. И там, наверное, идут какие-то подковерная борьба, кто-то кого-то пытается отстранить. Но весь опыт предыдущих лет российской, скажем так, внутренней политики, говорит о том, что максимум, что может быть, эти люди могут находиться под какими-то следствиями, некоторые из них, буквально единицы, по особенно крупным делам, либо, что более вероятно, это наибольшая, на мой взгляд, проблема остается, по разворовыванию бюджетных средств, выделенных на подготовку к войне, на подготовку армии, на создание новых вооружений. И с этим же я связываю большую часть пожаров на военных складах на территории Российской Федерации. То есть это сами генералы пытаются скрыть масштабы воровства, которые были в российской армии. По информации Владимира Осечкина, за последние 7 лет дыра, которую команда Шойгу создала в бюджете российской армии, составляет по разным подсчетам от 3 до 8 триллионов российских рублей. По его мнению, это еще одна причина возможного отстранения министра обороны. И неудачи в ходе вот того, что они называют спецоперацией, а мы все называем войной. И, конечно, эта история с тем, что раскрыты масштабы хищений в Министерстве обороны, что то, что существовало на бумаге, должно было за последние 20 лет превратить российскую армию там, во вторую или в третью армию мира, на самом деле все это оказалось лишь на бумаге, и огромное количество жертв, фиаско, позор на весь мир. Информация о возможном отстранении министра обороны России появилась пока только в отчете британской разведки. Кремль никаких заявлений на этот счет не делал. Политолог Иван Преображенский считает, что эта публикация похожа на попытку создать внутренний конфликт в российском руководстве и сигнал элитам о том, что Запад готов с ними разговаривать. Владимир Осечкин же уверен, что такая секретность соблюдается из страха, что люди, которых без достаточного обеспечения и техники отправили умирать в чужую страну, развернут свое оружие в сторону Кремля. Ника Нестеренко, Белсат. Ну а цяпер, спадарства, прапануем агляд навінаў на гэтую хвіліну. Утром Украина перешла в контрнаступление в Херсонской области. Вооруженные силы Украины прорвали первую линию обороны российской армии под Херсоном. 109-й полк, самопровозглашенный так называемый ДНР, отошел со своих позиций, а российские десантники бежали с поля боя. Руководитель Объединенного пресс-центра сил охраны и обороны «Юг» Наталья Гуменюк отметила, что о чем-то конкретном говорить еще рано. По ее словам, украинские защитники перешли в наступление по многим направлениям на юге. Эксперты Маскоўскага цэнтру сусветнай асацыяцыі нуклеарных аператараў УАНаў завяршылі місію тэхнічнага падтрымання на беларускай атамнай электрастанцыі. На працягу тыдня прадстаўнікі арганізацыі вывучалі працэсы камунікацыі, размеркавання абавязкаў і паўнамоцтваў ды іншыя пытанні. Па выніках візіту каардынатар Маскоўскага цэнтру УАНаў Іван Ганчароў заявіў, што на БелАЭС працуе вельмі кваліфікаваны, працавіты і спагадлівы персанал. Аднак першы блок станцыі так і не аднавіў працы. Планаваны рамонт там цягнуўся 119 дзён замест меркаваных 80. Быў выяўлены цэлы шэраг парушэнняў. Андрея Заякина, журналиста «Новой газеты» и сооснователя интернет-сообщества «Диссернет», задержали в Москве. Его обвиняют в финансировании экстремистской деятельности. Андрей пожертвовал 1000 российских рублей Фонду борьбы с коррупцией. Возбуждено уголовное дело. Также Заякину суд запретил выходить из дома с вечера до утра, пользоваться средствами связи и общаться со свидетелями по своему делу. Сообщество «Диссернет» проверяет на плагиат и лженаучность диссертации и исследования чиновников, нашло нарушение у топовых руководителей. У Менску судзяць прэс-сакратара сотавага аператара А1 Мікалая Брэдзелева. Яго абвінавачваюць у злоўжыванні службовымі паўнамоцтвамі ды ў фінансаванні экстрэмісцкага фармавання. За кратамі 35-гадовага Мікалая трымаюць ужо дзявяты месяц. Праваабаронцам вядома, што гэтак званыя сілавікі білі Брэдзелева пасля затрымання, а ў выбітым з яго пакаянным відэа мужчына мусіў казаць, што ён зліваў інфармацыю блогеру Матольку. Пра якія менавіта звесткі вядзецца, невядома. Укрпочта 30 августа выпустит новую марку, посвященную легендарной собаке по кличке Патрон. За счет продажи первой в Украине официальной благотворительной марки планируют собрать более миллиона евро. Эти деньги потратят на покупку машины для разминирования. Часть планируют направить на поддержку приютов для животных. Генеральный директор Укрпочты Игорь Смелянский пообещал, что завтра Патрон запустит свою марку лично лапой. Міністэрства абароны Украіны ў сваім твиттер-аккаунце распавяло пра новага персанажа украінскай міфалогіі — баваўнятка. Пухнаты і неспакойны. Уначы баваўнятка наўпрыкмет прыходзіць на базы акупантаў, склады, аэрадромы, нафтаперапрацоўчыя заводы ды іншыя месцы, запоўненыя лёгкаўзгаральнымі прадметамі, і пачынае там гуляць з агнём, растлумачылі вайскоўцы. Украінскія медыі пішуць, што намалявала баваўнятка мастачка Святлана Альсеўская. Ну и еще к новостям из Украины. Наш коллега, украинский журналист, который и для нас сделал немало материалов, Олег Решетняк, удостоился государственной награды за свою работу, а именно медали «За отвагу» третьей степени. За мужнасць трэцяй ступені. Алег ужо зараз з намі на сувязі. Алег, віншуем цябе шчыра ўсёй рэдакцыі Белсату. Приветствую, коллеги. Віншуем цябе і хацім, конечно ж, запытацца, што для цябе гэтая ўзнагарода значыць, таму што ведаю, што для цябе яна стала нечаканай. Да, неожиданная, потому что сейчас ты больше ждешь не личных наград, а каких-то глобальных успехов в нашей большой войне, в этом историческом событии, за которым наблюдает не только каждый украинец, но и весь мир. Именно в Украине сейчас пишется вся история будущего, да, и то, что сейчас будет происходить, это огромный глобальный геополитический тектонический взрыв произойдет, когда мы победим. И те события, вот не зря вашу программу привлекает огромное количество людей, которые хотят узнать новости именно в том числе из Украины, потому что это все важно. Что для меня эта награда, ну, не хочу преуменьшать ее значение, но и преувеличивать тоже не хочу. Если бы это было какое-либо другое время, это было до или после текущих событий, я бы, наверное, никак бы не реагировал бы. Но в текущей ситуации, когда каждый украинец делает все, что может, и отдает себя полностью тому, что он делает, я это воспринимаю так, что люди, которые меня окружают, люди, с которыми я работаю, которые возлагают на меня какие-то надежды, ставят мне те или иные задачи, считают, что меня можно было, как я слово на русском языке забыл, приставить к этой награде. Олег, ты уже отреагировал на свою награду на своей страничке в Фейсбуке, написал там такую небольшую речь, но вот в том числе ты написал: «Наша профессия, то есть журналистов, сокращать расстояние между диваном и хаосом». Скажи, что именно ты имел в виду, какой смысл вкладывал в эти слова? Ну, речь, безусловно, идет о том, что сегодня журналистика приобрела значение разрыва и уничтожения пропаганды с той стороны, это раз, потому что Та сторона, скажем так, та сторона всячески пытается этот хаос превратить в свой ужасный сатанистский бардак и ужас. Вот. С нашей стороны мы стараемся показать, что все работает совсем не так, как говорит та сторона, которая уничтожает буквально информацию вокруг. И очень важно во всем этом бардаке, мусоре и кошмаре сделать так, чтобы зрителям было интересно, и этот весь ужас, который с той стороны, в котором ты постоянно находишься, чтобы люди его в какой-то дозированной мере тоже воспринимали и интересовались им. Можно, конечно же, набросать ужасными кадрами смертей и страданий людей, но тогда это вряд ли захочет смотреть зритель, да? И поэтому важно заинтересовать, показать, и чтобы в будущем человек задавал себе вопросом: а вот да, действительно, это же происходит рядом со мной. Понимаете, важный момент. Война, я на протяжении 8 лет всегда всем говорил, что война — это всегда далеко. В 2014 году началась война на Донбассе, и с того времени мое отношение к военным действиям кардинально изменились. За это время уже произошло немало конфликтов, в частности, и в Сирии. И когда мы видели эти ужасные кадры бомбежек Дамаска, Алеппо, ты понимаешь, я это воспринимал не так, как те люди, которые примерно даже не знают, что такое война. И вот здесь, в Киеве, после 24 февраля украинцы все осознали, что война — это, оказывается, не так уж и далеко, а для многих Донбасс — это было что-то отдаленное, хотя, казалось бы, это часть Украины. Сейчас просто 24 февраля привело всех к одному знаменателю, и сегодня очень важно, чтобы люди, когда смотрели твои материалы, получали ту или иную информацию, оставались не то чтобы довольны, а их интерес к предмету был заполнен, вот так скажем. Алег, дзякуй вялікі табе за твою працу перадусім, канешне ж, бо данасіць праўду — гэта і ёсць сапраўднае прызванне журналіста. Ну і, канешне, за гэтую размову. Зычым табе далейшых поспехаў у журналістыцы, ну і, канешне, заставацца са сваімі гледачамі. І слава Украіне, а таксама яшчэ раз віншуем цябе з гэтай узнагародай. Спадарства, Алег Рашатняк, журналіст украінскі, быў з намі на сувязі, які ўласна даведаўся вось, што атрымаў досыць важную ўзнагароду ад дзяржавы за мужнасць трэцяй ступені. Ну а мы з Міхаілам паступова развітваемся з вами. Дзякуем за супольны эфір за гэтыя 2 гадзіны. Ужо раніцай нашыя калегі працягнуць эфір Белсату а 8 гадзіне па Менску, Кіеву і Маскве. Так што падключайцеся і глядзіце, ўсё самае важнае будзе у нашым эфіры. Ну и опять же напомню, что если вам понравился этот выпуск, пожалуйста, поставьте ему лайк, напишите свой комментарий, оцените его. Это поможет увидеть правду как можно большему числу людей. Ну и в конце нашего выпуска еще один материал из Украины. Всего в нескольких десятках километров оккупированной Россией территории Украины. Еще ближе ожесточенная борьба на линии фронта в небольшом селе Переездное, которое находится в Бахмутском районе Донецкой области, продолжает жить семья Богдана и Ольги вместе с четырьмя детьми. Уже больше месяца нет ни электричества, ни водопровода, но семья не собирается уезжать. О жизни под постоянными обстрелами смотрите в нашем последнем материале. Віктару, вітаю! О, прывітанне. Як маешся? Ды вось, выкінуў тэлевізар. Ён перастаў лавіць Белсат. Трэба званіць па новы. Віця, ну ты зусім. Трэба проста аднавіць наладу рэсіверы. Як гэта так? Мой тэлевізар!